Так, ёсць, мы ёсць. Вітаю, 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 вітаю. Да наладжваюся, як звычайна. Як та цягульня галосная. Яна та галосная, мы зараз яе вернем. Мы учора просто пазацішалі папярэднюю гульню чалавека Джима, і ён яго гук нельга кантраляваць. А вось тут мы кантраляваць можам. Давайте зараз зробім цішэй. 10 на 70. Так. Налада ёсць? Падаецца... Не, яна ўсё роўна нейкая галосна, не? Падаецца, ўсё роўна галосная нейкая. Зараз я яшчэ пераправяраю. Не, ўжо плюс-мінус. Ужо плюс-мінус у нармальныя межы. Добра, добрый дзень усім. 2 хвіліны наладжваемся, як вы нічога не прапусцілі. Як звычайна, да налады ўжо калі стрым запушчаны. Блин, нешта мне паявіўся, што яна ўсё роўна галосная. Я гляджу, не, ну падаецца нормально. Добра, добрый дзень усім, добрый дзень, добрага вам чацвера. Віншую вас амаль са сканчэннем тыдня. Ось, ужо блізка-блізка. Што ў нас сёння? У нас сёння цывілізацыя 5. Мы на стрымах ужо не першая наша цывілізацыя, ужо 3, мне падаецца. Я не ўпэўнены, мы гулялі на стрымах? Не, на стрымах мы ў 3 не гулялі цывілізацыю. Мы гулялі ў 4, 6 і вось зараз 5. Але гэта першая 5 цывілізацыя у нас. Чым будзем займацца? Робім як звычайна, як мы звычайна робім у цывілізацыях. Я абіраю выпадковую мапу, ставлю плюс-мінус складаную высокую складанасць. Ну як, высокую складанасць для чалавека, які даўно не гуляў, так? І спрабуем выжыць на рандомнай мапе за рандомнай цывілізацыяй. Адзінае, што на некаторым цывілізацыі я гуляць не жадаю. Вось, прям не жадаю, мне будзе нецікава. Таму я просто, калі нам трапіць такая цывілізацыя, за якой мне не цікава, мы просто перезапусцім. Там літаральна верагоднасць вельмі маленькая. Вось, нам, па-мойму, ні разу ўвогуле не выпадала, альбо адзін раз выпало такое за ўсе цывы. Вітаю усіх, усім вітанкі. Так, нагадваю, што сёння яшчэ і галасаванне скончваецца, так што, калі ласка, сачыце за гадзіннічкам праз 2 гадзінкі, а 12 па Польшчы, а 14 атрымліваецца па Мінску, будзе канец галасавання роўна ў 00, і гэта вызначыць, хто ў нас пераможа на пятніцу. Там у нас, у прынцыпе, лідар ёсць, але мала ли ў кагосьці ёсць яшчэ штосьці, чым перабіць. Лідар-то у нас вылучаецца, там вельмі заўважна дзівініце на першым месцы, але ёсць верагоднасць перабіць. Таму, калі жадаеце, сачыце за гадзіннічкам, можа быць, штосьці адбудзецца. Так, засетапім гульню, выпадковы лідар, мапа, выпадковы тып мапы, мы не ведаем якая, мапа у нас будзе стандартная па памерах, складанасць. Мы 4 гулялі на папярэдніх, так? Альбо нешта такое. Давайте... Прынц, нормальная складанасць. Ось, нормальная складанасць. Нормальная. Абмежаванне па колькасці хадоў. Не, давайте не будем. Давайте у гэтай цывілізацыі па замаўчанню стаіць адсутнічае абмежаванне на максімальную колькасць хадоў, так? У 4, 6 чакаецца, што вы гульню скончыце па пунктах. Ну, то бок, калі скончыцца таймер, то па сутнасці перамагае той, хто набраў больш за ўсё пунктаў. Тут патрэбна хоць якую атрымаць. Хуткі бой? Давай, хуткі бой, просто ён замінае анімацыям. Я не памятаю гэтае самае. Ну, я не памятаю гульні, я жадаю паглядзець анімацыю. Вось. У мяне хоць і нагулена там 200, штосьці 300 гадзінаў у цывілізацыі 5, я ніколі, па-мойму, анімацыю не вырубаў. Я не вялікі фанат, я толькі калі прям вельмі шмат гуляю, альбо мне патрэбна прям вельмі хутка штосьці рабіць, я як бы гуляю цывілізацыю для задавальнення, а не для прям хуткага праходжання. Эфектыўна быць. Ось, гуляем за Сулеймана, Атаманская імперія. Ось, беларусізатара, на жаль, няма у яе. Нам не пашчасціла з гэтым. Ось, што-небудзь важнае. Карсары. Так.
Бла-бла-бла. І два Сіпахі і Янічари. Гэта два типа юніта асабістых. І за того, каб... Ага. Мы можем захоплять вооружие корабли. А что там снизу? Глядите, мы там трошки менюшку сломали. А вы думали, мы не взломаем? Вы думали, мы не взломаем гульню? Мы взломали гульню, пройшов кольки? Ну ладно, гульню мы не взломали, это просто, типу, эффект. Але баг мы знайшли за 7 хвилин. 7 хвилин нам спотребилося. Это не самая хутка. Вам подається нейкую гульню. Так. А, усё, мы зламали гульню. Так, віншую. Гульня ўжо зламана. Гэта я ўжо націснуў, мы ўжо пачалі, мы у цывілізацыі. Food and resources are plentiful here. Press your settlers found city button. Так, добре, перезапускаємо гульню. Можа быць, у мяне нейкія... Я налады нейкія графікі змяняў учора, але яны зноў скінуліся. Я не ведаю, неяк дзіўна. Добра. А ні разу не было. Бачыш, мне патрэбна для таго, каб зламаць гульню, мне патрэбна нічога. Я магу зламаць, я прям зламаў. Ужо за менш, чым за 8 хвілін. Так. Пачынаем па новым. Зламалі гульню, пачынаем па новай. Давайте паспрабуем на DirectX 10.11 запустить. Это была DirectX... Так, это была DirectX 9 дагэтуль. Давайте 10.11 паспрабуем. На принципе-версии старого, прям старого 9500. Зараз захоп по новой треба робить. Робимо захоп по новой. Так. Захоп повинен з'явитися. Так, есть. Она, может быть, заховала нам атамана нашего? Не заховала нам атамана. Чудовно, починаем по новой тогда. Стандартная, нормальная, усё рандомная. Мне подается, он запомнил мой выбор попередний. Поехали. Иракезы. О, вы зараз загрузилось. Усё, нормально. Усё. Мы один раз зламали, перезапустили гульню, запустили на іншому DirectX, захоп переробили. Нормально. Звичайний початок у наш. Так. Добре, у нас хутка ходять юніти, вони ходять по джунглі на нашій території, на союзній території, так би вони ходять по дорогах. І їх можна використовувати, каб сувязі поміж городами робити. Ну прям круто. Махавк. Забыўся, як яны перакладаюцца. Махавкі, карацей, гэта наши ВРы, і ёсць яшчэ асабісты будынак. Поехали. Махавках. Так, пачакай, я ніколі не думаў, як ён перакладаецца увогуле. Іракезы, вось яны. Вось яны як перакладаюцца. Не пытайце чаму. Па-ангельску махавк. Як ён там? Не, я нават не понял, як вымовляць. Mohawk. Я буду іх хутчэй усё махаўкамі клікаць, чат. Я гэта чалавек такі, я бачу слова, калі мне сувязь не з'яўляецца на перакладзе, я адразу просто выкарыстоўваю як арыгінале. Слухайте, я думаю, а можно, калі ласка, подказки прибрать? Слухайте, я думаю, интерфейс прям маленький для стрима. Ну, пакуль не ведаю, я бы, может быть, с интерфейсом нешта зрабіў. Давайте одразу себе иконочки усе подкажем.
Я прям сабе натыркаў ужо інтэрфейсе ўжо гэта. Я не ўпэўнены, дарэчы, што я буду рабіць зараз. Ось. Тыкаў я Song of Silence. Дай-ка. Назва знаёмая. По-моему, не. Не, я дакладна не тыркаў, я просто што... The Sound of Silence. Songs of Silence. Вось, дакладна. Гэта тая, якая... Блін, як пісаць-то так. Яна, па сутнасці... Я не ведаю, як вам патлумачыць, што за яна па сутнасці героі. Але не героі. Цікавая мне была, яна, па-моему, мне ў віш-лісце, па-мойму, калі не забыўся. І стылю яе вельмі баннер сага нагадвае. Яна я за стылю ў асноўным за яе зачапіўся вокам. Так. Добра, давайте просто ставім тут горад. Я не памятаю, як у гэта гуляць. 230 гадзін, я не памятаю, як у гэта гуляць. Вітаю, Вовчок. Давно тебя не бачыў. Полезь. Не, нормально, ўсё файненько. А можна, калі ласка, інфармацыю па клетках больш? Яно так доўга з'яўляецца? Давайте-ка, можа, наладу нейкую інтэрфейс, каб хутчэй з'яўляўся. Ёсць? Затрымка 1 секунда, так? Давайте... Ніякай затрымкі. Вось так. Нормально, яно наводзіш, яно з'яўляецца. Просто там прям секунда ты сидзіш, чакаеш. Потому что я не памятаю, вось гэта што ў нас. Лес. Добра. Соло пачаў. Гэта самае. Я так, пачаў соло як рандомная цывілізацыя, рандомная мапа, мне не ведаю, што за яна, 4-я складанасць, і я не гуляў у 5-ю цывілізацыю гадоў 5 ужо. Таму я не памятаю ні халеры, я буду зараз усё ўзгадваць. Ніякага чэлленджа няма, я узгадваю, што за гульня увогуле. Іх назва магаўкі, а іракез гэта ў сэнсе прычоскі толькі. А няма, не было такога, нешта мне узгадваюцца, што яны па тыпу племя іракезаў, не? Давай, іракезы. Іракезы, сама назва. Гауденон насуне. Людзі доўгай хаціны, вось як яны сябе называюць. Воін іракез, гэта назва племені. Гэта розныя плямёны? То бок іракезы і магаўкі гэта розныя... Ага, да сапраўды, то бок гэта памылка... Я ніколі не ведаў гэтага. Ага. Каб вы разумелі, карацей, для тых, хто не... Ну, сёння я даведаўся, карацей. Толькі што я даведаўся, што атрымліваецца. На ангельскай Mohawk гэта племя ёсць такое, так? І яны называюць вось тое, што мы называем іракезам, гэта Mohawk. Так? Вось. І для мяне заўсёды такое, ну, так называюць і называюць, я ніколі не задумваўся. Справа ў тым, што мы называем іракезамі тое ж... гэтую прычоску, так, фрызуру. І ёсць племя іракезаў. І гэта два розных... Ёсць племя магаўкаў, ёсць племя іракезаў. І амерыканцы называюць фрызуру, якую мы называем іракезамі. Яна з'яўляецца магаўкам, а іракезы, гэта іракезы, боже. Тут. Для мяне абсалютна... Я не ведаў пра племя магаўкаў. Я ўвогуле не ведаў, хто такія. Просто магаўкі ўходзілі ў саюз з іракезамі. Ага. Добра. Просто прычоска. Я не той, каб мяне заблытала прычоска, справа ў тым, што я не ведаў, што ўвогуле існуе такое племя, як магаўкі. Вось. Абсалютна не ведаў нават. Ачмурэць. Чаго толькі не даведаешся на стрымах. Song of Silence у эпікаў можна забраць бесплатна. Зараз бягу. Я прям бегу зараз. Давайте. А то я потом забуду. Я потом подпрацовать пойду и абсолютно забудуся.
Блин, у меня отвалился нечто Epic Game Store. Логин. Дайте. Я заберу зараз. Я ожидаю. Так, мне нешта мільён пытанняў задаў зараз гэты самы Epic Games Launcher. Прям мільён пытанняў на ўваходзе, тыпу: "О, у вас столькі-то скінаў у Fortnite?" Я такі: "Няма ў мяне скінаў у Fortnite". Что ты от меня ожидаешь? Так. Это... О, нормальная такая раздача нешта на гэтым тыдні. Я просто даўно ў гэты самы у Epic Games не заходзіў. Я выбачаюся, што прырваўся, але я прям забудуся. Я ведаю, што я забудуся, а я не жадаю прадаўбаць. Як мінімум у Song of Silence, я, правда, не памятаю, а хто я зрабіў? Ніхто не ведае. Студыя такая прям назва незнаёмая, абсалютна новыя нейкія. Яшчэ нейкая. Нейкі шутан падаецца, альбо што. Забяру. Усё забяру, дайце момант. Толькі нумар банкаўскай карткі і імя гадаванца не адказвае. Блін, уже адказаў. Так, вось гэта Zero Hour, нейкі шутан, ці што? Так, нейкі шутан нават раздаюць. Звычайна рознае інді. А, ну ён каштуе 42 злотых. Ён, блин, не можа просто быць там нешта гэткае. За 42 злотых-то. Стрымка, як я забіраю з Epic Games Store гульні. Вы баньце. Так, вернуліся. Вернуліся до наших магаўкаў. Іракеза магаўкаў. Ладно, это магаўкі. У нас магаўкі сёння будуць. Магаўкі з племені магаўкаў. Так, трэба разведаваць, давайте, поехали. Адразу руіны. Цудоўна, вы паглядзіце, якія. Трэба абраць сабе. Што мы робім? Блин, слухайте, прям маленькі інтэрфейс. Ён мне маленькі. Давайте-ка я ўсё ж таки змяню. Можна змяніць толькі... Божукна, ты... Мне падаецца, забытыя тэхналогіі, блин, у гэтай гульні. Карацей, каб вы разумелі, у 4 можна было там налады даволі актыўна змяняць, калі пажадаеш, по-моему. А вось у 5 забытая тэхналогія. Зараз трэба па новай. Так, 1920... Чакайце-ка, гэта пашырэнне правильное? Не, нет, неправильно. 1920 на 1080, давайте усяго возьмем. Усё на высокай, там нормально. Ось, просто каб гэта бачна было, просто я... Там реально, яно для мяне малавата, а на стрыме так увогуле, я думаю, што ні халеры не бачна тэкста. Ну, полепей. Тамагаўкі. Ага, тамагаўкі, даследуем на Ганді ідзем. Зразумеў наш план. Так. Ваяр, альбо скаут, давайте скаута. Табе будем разведывать, что у нас навокал. Дякую табе за информацию, да свидос. О, давайте дрэва тэхналогій поглядим. Не, дякую. Блин, маўчыце, можна падказкі неяк гэта? Я жадаю падказкі, але не на кожную менюшку. А дзе беларусізатор? А ці ёсць беларусізатор? Я не знайш... Ну, я у воркшопе стыма паглядзеў толькі учора, і ўсё. Я не бачу. У мяне не только шмат часу было прям даследаванне рабіць, але я паглядзеў, я праверыў. Калі што, каб вы ведалі, ёсць Беларусь у гэтым самым, у воркшопе. Ёсць Беларусь, і там Касцюшка як лідар. Ёсць толькі праблема. Там сцягі паўсюль. Вы разумееце, пра якія сцягі кажу. Зусім не тыя, за якімі можна гэта самае экстрэмісты сабе атрымаць. Казалі, што ёсць на 5. Ну, давай... Не, я прям не супраць прям зараз паставіць. Просто што гэта самае. Калі у вас ёсць дзе якая інфармацыя, што яна працуе, тыпу, ну мы ж зараз можам стрыму наладаў пераўтворыцца гэта.
Для ПК-версии 2015 года эта версия. А мы упэўнены, что версия 15 года стане ўвогуле? Версия 1.03 увогуле, так? У нас версия какая? Давайте в уголовное меню сойдем. 1.03, 2.7.9, так? Ну ладно, ладно, ладно. Давайте поставим. Паспрабуем. Калі гульня зноў... Я зламаў гульню, на якой нічога ніякага мода не стаяла. Вы думаете, я не зламаю гульню, на якой моды стаяць? Ну, одна спроба. Я даю гэтаму одну спробу, добра? То бок одна спроба ў усталёўкі гэтага самага беларусізатара, і калі працуе, то працуе, калі не, то не. Разбірацца, чаму яно не працуе, не буду я на стрыме. Гэта, калі ласка, без гэтага давайте. Блин, а можна мне, калі ласка, Хтахампера, закіне яшчэ раз пасылку? А, не, пачакай, не, ўсё нармальна, у мяне просто чат не быў адчынены на адным з кампоў, на які мне патрэбна. Так. Добра. Распаковываю гэты беларусізатар. Зламаная кадзіроўка ў файла ўжо. Тут цудоўна. Тут ёсць тэкстовы файл, у якога зламаная кадзіроўка, якая тлумачыць, як яго ўсталёўваць. Цудоўна. Ачмурэнна. На DLC-шкі. Блин. Гэта я павінен куды? Ладно, да, напрыклад, так, глядзім. Я не ведаю, што мне патрэбна. Там 5 папак, каб вы разумелі. 4 папкі. Цывілізацыя і рознае дапаўненне. Што я з гэтага павінен закінуць, я прям не ведаю. Давайте Brave New World. У мяне цывілізацыя Brave New World, так? А, вось, там ёсць на сайце яшчэ. Окей, ладно. Пом-пом-пом. Скапировать из першай папки. Добра, зразумеў. Ладно. То бок нельга, каб вы разумелі, нельга просто ўзяць ды тыпу скапуй з адной папкі ў другую. Трэба у 5 папках там, і ў папках ёсць падпапкі, і вось карацей па ўсіх гэтых падпапках ёсць яшчэ папкі. І трэба ў іх калупацца, каб усталяваць. Усё проста. Так, і мне патрэбна яшчэ зразумець, у якую правільную папку ўнутры. Так. Ассеты, геймплей. Туды закидывать мне. Это ассеты, геймплей. Неправильно. Не туды. Ассеты, геймплей, XML, new text. Ось туды мне потребно. Я скажу прям складана. Ага, мне патрэбна ў стыме спачатку ў гульні абраць расейскую. Так, ну вы разумееце, так. Як бы, усё проста, правильно? Просто возьмі ды ўсталюй пераклад. Але зараз мы перапампоўваем лакалізацыю ў гульню, таму што мне патрэбна расейскую абраць у гульне. Чаго я ніколі не рабіў, у мяне файлаў расейскіх няма, якія замяняць, таму што іх не існуе проста. Так. Ну, падаецца так. Падаецца ёсць. Так. Паспрабуем зараз запусціць. А што я зараз? Я ўсталяваў гэта канкрэтна проста на цывілізацыю. Так. Спрабуем. Спроба нумар 1.
Так, я паспрабаваў 3 кадзіроўкі і ўсё роўна яно не адолела. Але зноў жа там рабілася яшчэ па тыя. Ага. Расейскую мне усталявала, беларускую мне не усталявала. Так. Даю яшчэ, вось я зноў капірую файлы, якія павінны замяняць расійскія файлы. Так, замяніць. Запускаю яшчэ раз. Гэта толькі частка беларусізатара. Беларусізатар падзелены прыкладна на 10 кавалкаў. Гэта толькі частка беларусізатара, таму можа быць патрэбна яшчэ капаваць з іншых. Я не ўпэўнены, там можа быць нюансы. Так. А вам не паказвае, вам захоп адламаўся, альбо што? Я не ўпэўнены просто, ну, мне не паказвае, што у вас што-небудзь бачна. Магчыма, прагляд адваліўся. Так, ёсць, беларуская ёсць, як мінімум, так. Ну, я спадзяюся, што яна ўся перакладзена. Можа быць, мне не патрэбна рабіць нейкіх дадатковых дзеянняў. Там паглядзім. Так, але вам... вам бачна, ўсё пайшло, ўсё. Захоп працуе таксама. Вяртаемся до нашых гаяваты. Ну і вось, тут расійская, таму што патрэбны DLC-шкі, гэта і з DLC-шкі. Таму у нас будуць 10 расійская, 10 будзе беларуская. Я магу паставіць, там ёсць DLC-шкі, вось. Просто я гэтым замарочвацца не жадаю. Вось, ну трэба колупацца яшчэ. Там, можа яшчэ зламаецца. Так што вы бачце. Вы бачите, не будзе я там з папкамі колупацца не буду. Так, нам патрэбна, я ж паставіў ужо. Давайте, выведнікі. Ідуць выведнікі у нас. Што у нас па тэхналогіях? Земляробства у нас ёсць адразу. Я так разумею, тут у прынцыпе ва ўсіх цывілізацыі земляробства будзе адразу. Што у нас навокал? У нас па сутнасці пакуль ёсць амаль нічога. Давайте... Там бананы ёсць паблізу нас, так? Так, бананы паблізу нас давайте. Давайте тады мы скарыстаемся... мы ж апрацаваць зможам не хутка, таму што яно ў джунглях хутчэй за ўсё, так? Так, гэта джунглі і на пагорках знаходзяцца. Блін, мы апрацаваць не хутка зможам тады бананы. Ганчарку? Думаеш, ганчарку ўсё ж такі? Я просто... У ганчаркі ёсць рэлігія, так? У нас свяцілішча ёсць. Слухайте, блін... Дрэнчыць. Не, давайте я паставлю ўсё ж такі гэтае самае. Дадатковыя яшчэ тэксты. Мне будзе дрэнчыць прям. Мне прям адразу першае слово пабачыў і такі, не. Мы зараз будзем... Я паставлю ўсе, што можна. Так, на Brave New World накацілі. Далей накатваем на DLC-шкі... DLC 0.1. Можа быць, гэта ўсё пакетам можна усталяваць, не абавязкова прям колупацца. Асеты, DLC... Ну вось, усё, тут нормально. Не. Тут не трэба будзе хаця бы DLC-шкі па адной капаваць. Усё падаецца нормально. Ёсць. Давайте і... Паехалі, так? Запускаю. Буду спадзявацца, што не зламаў. Ландшафтсы і рэлігія і зернасховішча. Не, я люблю... Я у любой частцы, мне падаецца з трэцяй яшчэ, мне падабаецца зернасховішча будаваць, таму што яно, прыкладна заўсёды адзін і той жа бонус, які павялічвае хуткасць, з якім расце ваш горад. Гэта ў доўгую вельмі моцны бонус. Так. Але там бонус зараз, калі я пачытаў... Чакайце-ка. Усё я зламаў? Альбо гэта яно ў любым выпадку загрузка будзе так? Не, все нормально, белорусская есть. Там просто на российская загрузка идет.
Нешта дзіўна. Яно адначасова і на ангельскай, і на расейскай зараз. Выдаецца, я нешта зламаў. Дзякую за параду, калі ласка, чапіцеся. Так. Scout Warrior Obelisk. Я нешта зламаў. Давайте я выйду. І давайте я зноў накачу. Ну, да, можа быць, оно будзе просто на часткова на расійскай, часткова на беларускай. Гэта лепшае падаецца. Таму што я зараз накаціў на Brave New World, які ў мяне, так? Але ён нешта не адолеў. Я, можа, не разабраўся, але, зноў жа, я не жадаю прям стрым разбіралкі. Мы ў цывілізацыю жадаю. Я жадаю ў цывілізацыю пагуляць, а не з перакладамі клупацца. Перакладамі клупацца будзем наступным тыдні, у аўторак. Аўторак, сераду, і, можа быць, я нават яшчэ адзін тыдзень. Паглядзім, як у мяне прагрэс будзе, я, можа быць, накачу яшчэ адзін дзень будзе, карацей. Дзе-небудзь. Так, па-па-па-па-пам. Асеты... Па-па-пам, геймплей, XML, где яно? Новый, new text. Замяняем. Замянілі. Усё. Таму што зараз менш пераклада, чым было. Яго было больш, перад тым, як я накаціў на Brave New World. Чорный экран нормально, что чорный экран, потому что я выключаю гульню, запускаю яе, я ж не могу файлы замяніць, пакуль гульня працую. Каб яно яшчэ і працавала. Зараз паглядзім, наколькі я зламаў гульню. Так, пум-пум. Не, зламалася. Я DLC-шкі усталяваў, і яно... DLC-шкі, карацей, зламалі гэта ўсё. Scout, Warrior, і ўсё. І, карацей... Мне патрэбна зараз поўнасцю заніжаць гульню, каб хаця бы атрымаць тое, што было. Давайте, мне патрэбна зараз адрамантаваць гульню, каб вы разумелі. Так. Manage. Properties. Зараз мы будзем... Усталяваныя файлы. Зараз перапроверка ўсіх файлаў пойдзе і перапампуе тое, чаго не хапае. На сайце Белазара. Слухай, можа быць, просто я з Zone of Games, тое, што ты закінуў, я туль спампоўваў. Так, тут по-беларуску. Так, пераклады, цивілізацыя. Помню, что это то же самое. Ну, я так само думаю, что то же самое. Слухай, я на гэтым самым, на Белазары бачу толькі на 6-ю цывілізацыю. Ты не праблутаў? На Rogue Trader отправляется 1000. Дякую, Ріке. Так. Ну, карацей, і так, зараз у нас... Усё ж таки пераўтвараецца ў стрым на лад. Вось таму я гэта не люблю. Я не люблю колупацца на самім стрыме, таму што мы... У нас 35 хвілін мы не пачалі гуляць у гульню, разумееце? Ну, праблема... Я больш так рабіць не буду. Ну, тыпу, няма і ўсё. Забаўкі залезь. Дык я... забаўкі. Так, я можу... Так. Не, я бачу 4-ю и 6-ю там. Вось 5-я есть. Всё. Не. Снова и снова, когда воспоминания об ушедшем мире стираются из памяти, начинается новая эра, появляется незнакомый путь, новый ритм. На этот Гульня. раз его отбивает У меня зараз не гульня не молоток отчиняется. рабочего, а бодрый перестук машин. Так, есть.
Ну што, мы хаця бы трошки адрамантавалі. Просто зараз... блін, я... Адчуванне, нібы прыйшоў на стрым людзі. Просто хтосьці прапанаваў паставіць беларусізатар, калі ён у мяне не быў усталяваны. Я не супраць беларусізатара, я вельмі раздражняюся ад налад на стрымах. Вось што я не люблю. Таму што зараз я сказаў, што я не буду, я паспрабую один раз, ніколі ў мяне не бывае, просто один раз. Я спрабую дарабіць до конца, у мяне пунктик пачынаецца, і я не магу спыніцца. Ось. Наступны раз я просто так не раблю. Гэта апошні раз, калі мы робім, ставім беларусізатары альбо моды якія-небудзь на гульню на сваім стриме. Ось. Я не да цябе, Хампер, праблема. Я мог гэта спыніць. Я мог сказаць, што не, мы гэтага не робім. Зараз я ўзгадаў, чаму я так не раблю. Таму што мы зараз можам прасядзець першую гадзіну, можа паўтары, мы будзем сядзець толькі з перакладам. Это не тое, што я жадаю рабіць. Я ж для таго, я, дарэчы, для таго і правяраю іх да самого стрыма. Тыпу, я сяджу там, ну, гэта займае не той, каб супер прям шмат часу, але гэта... Не, ўсё роўно зламана. Я абнавіў поўнасцю ўсё, я вярнуў... Карацей, я зламаў гульню. Яно не працуе, як яно працавала. Я усталяваў беларусізатар зараз, каб вы разумелі. Зараз накаціў беларусізатар з цывілізацыі, як я рабіў у самым пачатку, ён не працуе чамусьці, я зламаў яго. То бок ён працуе, але працуе менш, чым ён працаваў дагэтуль. Я не разумею, чым прыкалдэс. Давайте мы змяняем просто мову гульні на ангельскую і гуляем на ангельскай. Апошні раз. Не, дакладна адбудзецца пэўны момант, калі я забуду зноў, чаму я так не раблю, чаму я раблю, як я раблю. Я такі, ну гэта гучыць неяк неблагая ідэя, чаму бы не, правильно? І ўсё. Так, мы змяняем мову на ангельскую, яно зараз пакет ангельскай нам усталюе. Зноў. Оп, усё. Зараз цікава будзе, калі я і ангельскую зламаў. Але зараз я на сябе злуюся, што я пагадзіўся. Ну... Гэта самае, праблемы тэхнічныя, ты бачыў, у мяне была чыстая гульня, і ў мяне зламалася ўваход у гульню. Так? То бок, я не змог загрузіцца. Таму, калі у вас ўсё нармальна і лёгка усталёўваецца, я не той чалавек, у якога ўсё лёгка усталюецца. Я прайду праз 7 колаў ада перад тым, як што-небудзь увогуле запрацуе. Так. Я не магу... Так. Зламаная. Мы зламалі гульню. Я не магу... Я націскаю што-небудзь, і яно вось так сябе паводзіць. Мы зламалі гульню, чат. Это магло здарыцца нават... Ну, просто я, звычайна, калі правяраю штосьці, я правяраю. І часта я калупаюся з наладамі. Ось, нават калі... Адзінае, калі ў мяне нармальна ўсё, гэта, тыпу, калі я усталёўваю проста з воркшопа. Ну, вось воркшоп, я нармальна, я спакойна стаўлюся да воркшопа у стыме. Ты проста бярэш, і зараз я выдалю гульню і буду усталёўваць яе па новы чат. Ну, у мяне няма выбару. Я зараз на стрыме, стрым пераўсталёўкі цывілізацыі. Я выдалю гульню, яна хутка запампуецца, там літаральна пару хвілінак, але просто сам факт. А я ўжо зрабіў так. З тым ужо абнавіў мне тэчкі. Ён нешта не зразумеў, там нешта ламаецца ўсё роўна. Мне патрэбна перапампаваць усё, выдаліць і перапампаваць усю гульню. Можна не бянтэжыцца, гэта хвіліну займе. Літаральна яно... Ремейнінг 55 секунд. Нешта. Ужо ў дзверы пагрукалі. Са стыма хутчэй за ўсё прыйшлі. Патлумачыць мне за беларускія пераклады. Ладно, не, калі, калі табе нармальна, то ўсё ок. 40 хвілін налады стрэма, мы пакуль нават не пачалі. Мы там ход адзін зрабілі і ўсё.
Ну, ось воно підскончує вже. Зараз фіналізувати буде. The Elder Scrolls мені не замовлять. The Elder Scrolls нормально працює, коли ви не ставите модул. Коли ви ставите моди на The Elder Scrolls, гэта налады по 5 гадзін нормально. Трэба разбірацца ў модах, трэба ведаць, у якім парадку іх ставіць, якія моды канфліктуюць, якія не канфліктуюць. Ну, вось такое. Там шмат. Так. Ёсць. Спадзяюся, зараз запрацуе гульня. Так. А чаму яно дзіўна ўсё роўно выглядае? Што за халера? Што за прыкалдэс? Вось зараз ажыла. Усё, я табнуўся ў яе назад, і яна ажыла. Усё, вяртаемся до наших магаўкаў. Віншую, чат. Мне падаецца ўжо ўсё. Мы хаця бы на ангельскай пагуляем. Так, захоп ёсць, усё ёсць, мы тут. Цудоўна. Скауты, нарэшце. Яшчэ раз скауты. Давайте. Глядзіце, апрацоўваць... Што там у нас дае гэта? Дае ежы, 2 ежы дае. І... бананы. Справа ў тым, што я не магу апрацоўваць гэтыя бананы і не хутка змагу. Нам мне спатрэбіцца календар. Календар можна наступным узяць. А давайте рванем у плантацыі. Мне ж джунглі патрэбна вырубаць, правильно? Гэта балоты, знішчыць джунглі. Мне патрэбна апрацоўка бронзы і календар, каб толькі пачаць гэтыя бананы апрацоўваць. Іх не трэба апрацоўваць. А чаму не? Ніхто бананы не апрацоўваў. А чаму не? У сэнсе не Я жадаю. А чаму іх не... Патлумачце чаму. Баяўся, што маглі застацца староннія файлы, якія могуць шкодзіць ангельскай версіі. Дык яны і шкодзілі. Ну, яны ж і шкодзілі. Там просто рэальна яны засталіся. Ты, калі спампоўваеш расійскі пакет, які я замяняў, ён, можа быць, не правярае яго, цэльнасць, калі ты змяніў мову. То бок мне патрэбна было бы змяніць на расійскую, упэўніцца, што яна, яе праверыць, потым пераключыцца на ангельскую і на усялякі яшчэ яе праверыць. Мне прасцей проста выдаліць усю гульню і спампаваць па новай. Гэта хвіліну займае. Ладно, давайте амбар тады гэты. Я ночью сидел на легендарном стриме, где проходили абсолютно взломанный мод на Oblivion. Какали поміж локализациями, сборками, версиями гульни, редагували заховані, дебагали локации у Creator Kit, завитывали на французские форумы 10-годовой давнины и переписывали скрипты. Легендарная халера. Ну, это мод. Якби гульні ад Bethesda зламаныя і выходзяць адразу, так? Моды даламваюць яе яшчэ мацней. Моды ўвогуле вялікая рызыка штосьці зламаць. Любы мод, нават самы простенькі, ён штосьці робіць горш, чым сама гульня.
Я нават скажу у Disco Elysium, напрыклад, у перакладзе Disco Elysium нават ён мае, ну, невялічкую праблему, але мод, сам пераклад, ён займае значна больш месца, чым арыгінальная мова. То бок, напрыклад, гішпанская там займала, скажем, 1 мегабайт. Калі мы перапакавалі у беларускую, то бок, па сутнасці, проста замянілі радкі, яна ўжо важыць, тыпу, 12 мегабайт. Вось такая халера. Ты як бы нічога з гэтым зрабіць не можаш. Ну, я, напрыклад, сказаў, там, 1.12, і насамрэч неправда, там, іншыя лічбы, але яно ў 10 разоў больш стала важыць. І гэта не абыходзіцца. Калі я возьму гішпанскую, просто запакую, зноў жа, адкрыю, запакую зноў жа гішпанскую, яна будзе ў 10 разоў больш важыць. Просто таму, што штукі, якія для модараў зроблены, яны хоць як працуюць. Яны не аптымізаваныя, прям. А потым джунглі будуць навуку даваць, таму ніхто не вырубае. Апрацоўка бананаў займае шмат часу. Окей, ладно. А я рабіў. Вось такі я не аптымізаваны. А калі яно навуку дае? Просто мне да той навукі яшчэ, мне падаецца, пройдзе шмат часу. Так, зерназгоішча дае плюс 1 ежу. Не, ну плюс 2 ежы дае. Ну ладно, гэта не придзірка, гэта мелкае назіранне. Чай за ўсё. Можна вось чаргу паказаць і... Так. А зернаховішча яшчэ не адкрытая. Дзе у нас навука тут? А дзе навука? А, вось, блин, я слепы, я нешта в упор не бачу. Так, ну ладно, так, плюс 2. Плюс 2 ў горадзе. Я подумаў, усё. Там просто кажется, что типа абрацоўваецца горадам, але я не подумаў, што гэта гаражанінам, ну, грамадзянінам, карацей, абрацоўваецца. Я зразумеў, як гэта працуе, окей, усё, окей, у меня няма пытанняў. Я просто ж, каб выкарыстаць амбар, я і хацеў якраз такі... Я думаў, што мне патрэбна, каб атрымаць плюс 1 да ежы на апрацоўцы, якраз такі, каб, ну, апрацоўваць пачаць. Есть такая проблема у Blasphemous. Гульня важит 700 мегабайт, а экранизатор 7 гигабайт. Ни халеры. Не, ну я, как бы казаў, про у 10 разоў, але вось гэта, конечно, перадос. Ну, з іншага боку, 800 мегабайт у 10 разоў, ну так, ну... Калі настолькі патрэбна ў гульне ўсё перапакоўваць. Усе перапакоўшчыкі, яны часта неэфектыўныя. Яны робяцца, каб яны працавалі, але не робяцца, каб яны аптымізаваліся. Альбо аптымізаваць амаль немагчыма за нюансаў таго, як запакавана. Вось, то па сутнасці патрэбны зыходныя файлы гульні, каб гэтае самае штосьці рабіць. Жыхар, так, цудоўна, гэта прям моцна. Каб вы разумелі, для тых, хто... Давайте зараз для тых, хто ўвогуле ў цывілізацыю не гуляе. У чым наш баланс, так? Кожны наш горад. Я толькі зараз зразумеў, у нас уже было і 4, і 6, і 5 зараз цывілізацыя. Але для тых, хто прям не ведае цывілізацыі, абсалютна ніякага тлумачэння не было ні разу, падаецца. Так? Глядзіце, любая цывілізацыя пабудавана на наступных простых правілах. У вас ёсць гарады, з якіх вы пачынаеце, у вас ёсць... Гэтыя гарады могуць будаваць штосьці, альбо будынак, а толькі адну рэч. Альбо ваяра, юніта нейкага, альбо, напрыклад, там, будынак, альбо што-небудзь такое, так? І у горада ёсць яшчэ, і ён сам па сабе горад робіць, давайте ось, агляд яго зробім. Сам горад сам па сабе будзе пашыраць свае мяжы, і ён апрацоўвае рэсурсы нейкія і здабывае іх. Напрыклад, ежу. Вось гэта яблычкі, гэта ежа. Яна ў розных частках рознай іконкамі робіцца, але сутнасць такая, гэта ежа. І ежа, яна ідзе не на будаўніцтва юнітаў, яна ідзе на тое, каб пашыраць горад. Сам па сабе горад, якім будзе хапаць ежу, злева зверху у нас паказана ўся статыстыка горада, сам па сабе горад будзе набываць і атрымліваць ежу, і калі набярэ дастаткова ежы, у горадзе з'явіцца яшчэ адзін жыхар. Што з жыхарамі? А можна, вось, менеджмент жыхароў. Вось яны нашыя жыхары, у нас ёсць 2 жыхара, і яны абодва працуюць на, ну, гэта памер горада 2, і яго 2 жыхара. Адзін працуе, апрацоўвае бананы, другі апрацоўвае дзесьці там у джунглі сабе збёг і апрацоўвае там сабе ежу. І ў тым выніку у нас 5 ежы атрымліваецца за год. Што будзе хутчэй расці? То бок, чым больш ежы будзе, тым хутчэй горад расце, тым больш ёсць жыхароў, якія апрацоўваюць яшчэ рэсурсы і атрымліваюць яшчэ больш рэсурсаў. Прыкладна такое.
Далей ёсць малаточкі. Малаточкі, по-моему, не змяняліся як іконка вельмі даўно. Шэсцерні ў 6. Ну, без розніцы. Гэта прадукцыя. І вось за прадукцыю якраз таки будуюцца юніты, якіх я ўзгадаў. То бок, напрыклад, зараз мы будуем скаута, і мы генеруем 4 усяго прадукцыі ў ход, і пакуль не скончым палоску скаута, ён не будзе падрыхтаваны. Вось. Далей, дзе золата і навука, вера, там, турызм, культура, гэта ўсё асабістае трошки. Я, можа, пра культуру зараз хутка. Гарады таксама даюць культуры. І чым больш культурны горад, тым хутчэй ён пашыряе свае межы. А гэта значыць больш тэрыторыя, на якой мы можам апрацоўваць. Так што вашыя гарады могуць рабіць розныя рэчы і спецыялізавацца на розным. Дзе знаходзіцца горад, гэта вельмі важна. Можа залучыць фокус на вытворчасці, а тут... А я давай просто залучу вось гэтага, адпраўлю сюды. Вось. Вось так. Я не на фокус вытворчасці адпраўлю, я просто вось гэтага залучу пакуль. І ўсё. Там астатнія... Тут насамрэч выбар не такі вялікі ў мяне. Давайте наступны ход. Мае ваяры зараз даследуюць тэрыторыю, што тут у нас увогуле. У нас тут цукар ёсць. Яшчэ больш цукру. Фарбы ёсць, так? Фарба. У нас даволі плотна па рэсурсах, я скажу тут. Ось патэта, нагадай, якая рэкамендаваная дыстанцыя ў гэтай частцы цывы, таму што ў кожнай частцы цывы свае прыкалдэсы, але якая рэкамендаваная дыстанцыя паміж гарадамі? Такая аптымальная, типу, 3 клеткі, 5 клетак, колькі? Мне патрэбна меркаванне аптымізатара. Ці магу я дазволіць сабе вось горад вось сюды бахнуць? Альбо лепей не трэба. Залежыць ад палітыкі. Давай такой дэфолтны для нубоў. Ну, просты варыянт, каб я не думаў шмат. Просто мне прыкладную дыстанцыю. Типу, 2-3 клеткі, альбо 5-6 мне разлічваць. Ось такое. Так, скауты ёсць. Давайте монументы пойдзем. Монумент дасць культуру, і наш горад будзе хутчэй пашыраць свае граніцы. Плюс ён яшчэ штосьці дае, так? Так. Ну і палітыку цывілізацыя дае. Я не памятаю, як культура працуе ў гэтай частцы. Я кажу, 200 гадзін нагуляна, мне унутры ў галаве блытаюцца паміж сабой цывілізацыі. Я не памятаю, як... 3-5. Так, добра. Раз, два, 3. Ну, давай 3, бо сюды бахнем горад. І ён захопіць усе гэтыя рэсурсы. Там яшчэ рыбцаў было бы файна забраць. Альбо 2 гарады... Не, 2 гарады тут ледзь стануць. Рака важна. На раку важна ставіць, ці не? Просто я могу паставіць вось сюды горад, вось сюды. І мы бы рыбцаў апрацоўвалі яшчэ. І потым яно бы дацягнулася вось сюды, паўсюль. То бок мы маглі бы... Так, давайте вось так і паставім. Я вось тут на ўзбярэжжа паставлю. Лес паміж гарадамі. Вось туды сюды, вось сюды. Калі... Ну, гэта не лес, мне ж джунглі патрэбна канкрэтна. Вось сюды, калі паставіць горад, ён адразу будзе звязаны з маёй сталіцай. Оп. Што гэта ў нас? Трэбра. Файна. А вось зараз, мне падаецца, гульня ціхая. Альбо не, давайте паглядзім. Падаецца, у галоўным меню яно проста вельмі глоснае было, і ўсё. Некаторыя гульні вось падставу робяць такую. Типу, у галоўным меню галоўная тэма прям вельмі глосная, а калі ў гульню вяртаешся... Вось зараз, хоп, самая высокая кропка. О, прям ціха. Можна назад на 100% вяртаць. Давайте компроміснае нейкае 85 вось так зробім. Усё яшчэ працягваюцца налады гульні, разумееце? То бок мы, па сутнасці, гэта як бы частка налады. Всё роўна. 56 хвілін. Толькі я не памятаю, ці джунглі таксама працуюць як дарогі. У мяне напісана прям канкрэтна джунглі працуюць. То бок нічога пра лес не кажа. А можна паглядзець майго лідара? Дзе тут? Можна інфармацыю, калі ласка, канкрэтна? Іракезы. Так, вось яны.
А, праз лясы і джунглі. Не, я неправильно прочитав, я неуважливо прочитав. То бок ляси так само працюють. Ну, в моєму випадку тоді, насамрэч, це саме. У моєму випадку, по сутнасці, вырубаць лес, гэта нават не карысна. Лепей падбіраць такого. Shall the clay say to him that fashioneth it, what makest thou? Так, зроблена. Мы атрымалі сабе амбар. Далей абіраем наступную тэхналогію. Давайте сабе лучнікаў тады. Альбо ў календар адразу. А, гэта, пардон. Так, календар and Stonehenge. Ці варта нам рэлігію даваць? Я не памятаю, як рэлігія ў пятай працуе, і ці настолькі гэта важна. Можна сканцэнтравацца на вадзе. Дарэчы, у нас выглядае гэта як архіпелаг увогуле мапа. Таму што гэта адная выспа і больш ні халеры няма. А давайте, можа быць... Можа быць, все ж таки на акіян пайсці? Я бы жадаў, можа быць, сабе яшчэ лучнікаў зрабіць, каб абараняцца. Давайте лучнікаў. Давайте, будзе лучнікі, каб... Мы ж ведаем, як барбары зараз прыйдуць, і мне ўсё захопяць. Я гэтага не люблю. Свяцілішча будуць. Давай, няхай гэта самы скончыць манумент, а потым пераключымся. Можа пачакаць, можа пачакаць. О, паляпшэнне... О, і вось у мяне ёсць лучнік. Ладно. З улікам таго, што у нас... Так, это правило, по-моему, якое дадалося... Это ж толькі ў пятай дадалося, што толькі один юніт на клетку. Дарэчы, крутое правило, мне падабаецца. Круто, што яны яго дадалі. Я памятаю, як людям вельмі не падабалася гэтая асабістасць пятай. По-моему, у пятай дадалі. Так, новый ЖК ёсць, і вось у нас зараз 3 клеткі будзе апрацоўвацца. Нармальна. Суседзяў у мяне няма. Дык варвары, ну і мы ж ведаем, як гэта пачынаецца. Ты сядзіш сабе такой, нікога не чапаеш, а потым прыбягаюць варвары і забіваюць цябе. Вось і ўсё. Мільён варвараў. Вось такое. Так. Хутчэй за ўсё. Я лучнікаў зраблю, і потым на гэта самае пойдзем. У мора адправімся. Ну і па сутнасці ўсё даследавана. Мы даследавалі нашу тэрыторыю, тут больше нікога няма. Мы адзіныя. Давайте лучніка наадварот у горад адправім. А я ж не магу саджаць юнітаў на лодку і просто падарожнічаць. Так, я не магу гэтага рабіць зараз. Будаўніцтва. Святыня. Альбо амбар. Пам-пам-пам. Святыня будзе хутчэй гатовая. І веру дасць. А што вера дае? Ну, рэлігію, як мінімум, нам дасць і нейкія бонусы. Просто рэлігію дзіўна распаўсюджваць, калі няма куды. Мы перамаглі, пакуль не. Мы перамаглі, як мінімум, мы прайгралі перакладу, але пакуль не перамаглі. Гульню не перамаглі яшчэ. Давай, святыню ўсё ж такі. Спрабуем рэлігію пабудаваць, хаця б узгадаю, што яна робіць. Так, і лучнікі могуць вяртацца. Зайдуць яшчэ сюды, там клетачку адчыніць. Дарэчы, вайроў гэтым можна адправіць. Вось яны, няхай. Дадатковыя дзеянні. Ага, няма таго, што даследаваць. Ладно. Ну і ўсё. Так, у нас ёсць наши астральцы, наши лучнікі. І ідзем у мора, будзем даследаваць, таму што мы дакладна, гэта хутчэй за ўсё мапа архіпелаг, і нам прыйдзецца туды-сюды бегаць. Так.
дзесьці ў гэты момант варта было бы. А што дае гэтае самае? Так, давайте у чаргу мы дададзім амбар, так? Вось яго. Няхай ён будуецца наступным. О, дакладна! May be of use. Я забыўся, я просто прям, я быццам бы як упершыню бачыў. Я забыўся, як цывікі працуюць. Ну, сацыяльныя структуры. У нас ёсць, па сутнасці, мы можам браць сабе нейкую структуру і гэта самае. І у ёй, як бы развіваць, мы перкі можам браць сваю цывілізацыю, так, традыцыі. Вось. Пытанне, куды бы мне так кокнуць? Я памятаю, што я часта шоў у традыцыю, але ў мяне нейкі план тады быў. Я просто памятаю, што ў мяне быў нейкая стратэгія, і я ішоў праз традыцыю часта даволі. Вось. Вось, ёсць, карацей, альбо традыцыя, альбо воля. Гэта, па сутнасці, дзве... Заўсёды выбар быў паміж двума. Толькі воля, наколькі памятаю, карысна для пашырэння. Так. Чым больш гарадоў, тым лепей. А традыцыя лепей, калі у вас менш гарадоў. Так. Тыпу, калі вы збіраецеся пабудаваць 4 гарады і спыніцца, традыцыя лепей, нешта такое. Вось. Зараз я прачытаю. Вось, свабода, па сутнасці, гэта паляпшэнне. Хутчэй, так, воля, гэта самае, калі вы можаце пашырацца вельмі шмат. Воля будзе мацней, наколькі памятаю, зараз я не памятаю ўсёй матэматыкі, я зараз узгадываю, у чым прыкалдэс, што воля лепей, калі вы збіраецеся будаваць там 6 гарадоў, напрыклад. То бок, калі больш, чым 4, по-мойму. Таму што, па сутнасці, гэта вось гэтыя культурныя будынкі ў першых 4 гарадах. Бесплатная. Вось для гэтага можна паглядзець. Плюс яшчэ яна больш сканцэнтравана вось наконт сталіцы. То бок, калі у нас не будзе шмат гарадоў. У нас гэтае самае. У нас архіпелагі, у нас вельмі абмежавана тэрыторыя. Вось. Так што, ну такое. Таму я памятаю, што традыцыю браў у асноўным. Пры гэтым, так. Хутчэй пашырэнне тэрыторыі гарадоў і дае 3 культуры ў сталіцы. Гэта значыць, што наша сталіца будзе пашырацца хутчэй. Значна хутчэй, дарэчы. Гэта прям шмат. Так. Дадатковая ежа і акведукі ў першых 4 гарадах. Ну, то бок, па сутнасці, традыцыя крутая амаль заўсёды. Амаль заўсёды. У нас люкса... А люксы гэта... Я не памятаю, што лічыцца люксам з гэтага. І на я так бачу шчаслівыя. У нас... Ты пра тыпы кажаш, так? Таму што калі пра тыпы, то я бачу 1 тып, 2 тып, 3 тып, 4 тып. І ўсё, так? Так, 4 тыпа. Так. Будем фундаментальна зараз пашырацца. Мне тады манумент не вельмі патрэбны, таму што за таго, што я зараз зрабіў, мне манумент сам... манумент я пабудаваў ужо, так? Я мог бы тады не будаваць манумент, калі б я памятаў гэта. Чакаем. У нас, па сутнасці, проста дачакацца, пакуль хоць штосьці будзе адбывацца. Пайшла вера. Новая палітыка. Так, гэта ў нас што? На цуды... Не, давайте... Давайте... Тут просто пытанне. Мы збіраемся. Арыстакратыя... Вось, у нас у традыцыі адчынілася штука, так? Можам таланты, па сутнасці, тут браць такія, так? Па дрэву. І арыстакратыя крутая штука, калі вы збіраецеся будаваць цуды. Давайте возьмем. Я не ведаю яшчэ, які цуд я збіраюся, ці збіраюся нейкі цуд будаваць, але гэта заўсёды
Звычайна я, па-моему, рваўся ў нейкую пэўную... Я браў традыцыю яшчэ для таго, каб рана суд пабудаваць які-небудзь. У нас прадукцыі проста мала, па сутнасці. Угу. У нас насельніцтва, дарэчы, даволі вялікае. А чаму? А, гэта колькасць ежы. Колькасць ежы у плюсе. Мы даволі дынамічна развіваемся. На першай тройцы пакуль. Усё, можна плаваць. Цудоўна. Так. Нам патрэбны будуць плантацыі для таго, каб апрацоўваць гэта ж усё, правильно? Так, это просто золото дае. Па-па-пам-па-пам. Што б такога? Што б нам такога бы зрабіць? Оптыка дасць. О, можа быць у оптыку адразу скокнуць. Давайте адразу оптыку. Просто прям ігнаруем усё. З іншага боку. Но гэта 17 ходоў. Гэта не только праблема. Так, не, давайте оптыку. Давайте оптыку. Адразу рвемся у ваду і трэба даследаваць наваколле. Артеміду Стоунхендж паспрабуем, так. Але я дам амбару ўсё роўна пабудавацца, таму што мы можам не паспець, цуд мы не можам не паспець пабудаваць. А вось пашырэнне горада больш хуткае, гэта важна. А, мы ж не бачым яшчэ ресурсаў, пэўна. Я проста слаба веру, што ў нас будзе штосьці яшчэ па ресурсах. Тут настолькі плотна па ресурсах для мяне, я, можа, забуўся, як гэта працуе. О, пантэон. Пам-пам-пам. Пантэон. Гэта ўсё фігня. Пакуль што не бачу. Я не памятаю, што з гэтага дзе. Ну, па тыпу, што лепей браць і куды. Пам-пам-пам. Хутчэй расце гарады на 10%. Гэта не толькі прям моцна. Лепей, каб... Зараз нам добра было проста бонус. Плантацыя. А дзе плантацыя? Ёсць на гэта? Таму што ў нас плантацыя будзе шмат. Я не бачу. Так, это не тое. Ад лагераў. Вось яна. А гэта адзіны бонус, так? Бонус культуры. Калі б гэта была ежа, я б прям увогуле не сумняваўся. Ежа, прадукцыя, золата, што заўгодна. Я просто не упэўнены, што культура настолькі прям патрэбная. З іншага боку, чаму бы не? Правильно? Плантацыя у нас будзе, у нас прям до халеры плантацыя. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. О, слухай, не, падаецца, мне патрэбна ўсё гэта. Гэта ж усё плантацыя. Гэта альбо культура ад джунгляў. Дарэчы, калі мы жадаем у пачатку, калі жадаем атрымаць сабе прям буст у пачатку, мы просто за джунглі бяром і атрымаем значна больш культуры. Таму што тут ёсць просто затайлы джунгляў. Просто яны у доўгую будуць не настолькі крутыя. Таму што мы джунглі будзем час па крыху прыбіраць. Можа быць, все ж таки не упэўнены. Так, еш за кожныя бананы, цытрусы. А, ну бананы у нас толькі 2. Гэта не тое, каб шмат. Што у нас яшчэ ёсць? Бог-кароль, так. Палац прадстаўляе дадатковыя +1 да кожнага. Ну, гэта універсальныя. Ну, гэта прям універсальныя. Калі не ведаеш, што браць, God King прям вельмі файна. Я згодна. Не памятаю ўжо. Ні халера не памятаю.
Я яшчэ час ад часу браў вось гэтае. На 15% хутчэй пашыраецца тэрыторыя гарадоў, але не ў гэтым выпадку. Гэта прям зараз не актуальна абсалютна. Давай за плантацыяй. Плантацыі просто абсурдная колькасць. Столькі рэсурсаў, усё плантацыя, і я просто сабе гэта ўсё забяру. Плантацыя, так. Плантацыі, мне падаецца, яно маё. Там просто зноў жа, там канкурэнцыя за плантацыяй, мне плантацыі патрэбна яшчэ пабудаваць. А вось джунглі, клеткі джунглі, яны паўсюль. Іх будзе больш, просто яны потым будуць вырубацца. Я ж буду будаваць яшчэ, не? Ну там інфраструктуру нейкую, вось гэта ўсё. Так, а я там... Пачакай, я нешта ўзяў, а я не падумаў нават, што я ўзяў. Што я ўзяў? А, ну юніты атрымліваюць, карацей, ўсё нормально. Юніты ў гарадах, яны не каштуюць грошай. Вітаю, Юджин. Для рэчкі трэба будаваць стоун. А чаму я павінен будаваць стоун? Тыпу не паспею? Таму што не хапае? Просто выглядае няблага ўсё. Так. Што мы можам яшчэ? Артеміда, 32 хады. Я не ўпэўнены. Альбо можа пачаць пашырэнне і грамадзяніна. Ну, пасяленца гэтага зрабіць. Пантэон без веры рэлішкі не будзе. А ці патрэбна мне рэлігія, прям? Я просто не памятаю, якія бонусы. Я памятаю, што ў некаторых частках рэлігія прям must have. У 6-й варта рабіць рэлігію. Рэлішка імба. Окей, ладно. Пераканаў. Справа якая, так? Оптыка будзе праз 6 хадоў, так? Давай планаванне, так? Оптыка будзе праз 6 хадоў. Да календара мне яшчэ 9 хадоў. То бок у мяне ёсць 15 хадоў, за якія я магу штосьці пабудаваць у горадзе. І ўсё. Так, давай 3 рэму пабудуем і будзем даследаваць тэрыторыю. Мне трэба ведаць, што яшчэ, куды мне распаўсюджвацца потым. Заснаваны пантэон. Невядомая цывілізацыя заснавала пантэон. Мне падаецца, я першым, хто пантэон заснаваў. Вось она, наша оптыка. All of your future military units will possess the Embark promotion and can move across the wall. Вось зараз юніты пачынаюць рухацца па вадзе, і мы можам адправіцца вось сюды. Там ёсць нейкая выспа. Вось тут. Мы можам паглядзець, што там. З нашымі ваярамі туды. Пачакай-ка. Мы магаўкі, але гэта воіны ракез. Так. Зразумеў, то бок у нас па сутнасці магаўкі гэта... Магаўкі і ракезы вельмі блізка адзін да аднаго, яны нават гэта па сутнасці ў адну нацыю аб'ядналі. Таму што ў мяне літаральна ваяры ракезаў. Не халера я не ведаю пра гэтых самых, пра індзейцаў. Я прям не разбіраюся. Ну там ёсць ацтэкі, майя, ладно, окей. А там ёсць і ракезы нейкія, там плямёны, іх там шмат было. Я не вельмі разбіраюся. Культуру іх ледзь ведаю. Так. Усё, пайшлі ў календар тады, калі нам патрэбны Стоунхендж. Калі Аучпатэйта кажа, што нам патрэбны Стоунхендж, нам патрэбны Стоунхендж, правильно? То мы такія. Так, давай, можа быць, здымем... Ну, гэта адзіная, па сутнасці, прадукцыя, якая ёсць у мяне. Гэта... Прям сумна з прадукцыяй будзе. Ладно, я пакіну. Пакуль я тут. На Вінблоун адпраўляецца 1000, дзякую вялікі. Нагадваю, што у нас будзе галасаванне. Галасаванне будзе прыкладна праз 30 хвілінак, там 35.
і у нас будзе вызначацца, хто у нас во што мы будзем гуляць заўтра. Калі паглядзець на спіс лідараў увогуле, мне падаецца, там вельмі моцна адарвалася асабіста з вылікам таго, што там цывілізацыя перамагла, по-моему, яна шла блізка да першага месца. Вось, Divinity у нас на першым месцы з вялікім адрывам, таму, можа быць, хтосьці, конечно, сабе там нахаваў пунктаў і сядзіць на іх, але выглядае так, што Divinity пакуль прям у лідарах. Можа быць, штосьці зменіцца яшчэ. Так, ёсць. Дзякуй, марскі юніт. А я просто адправлю марскі юніт на даследаванне аўтаматычнае. Опа! Кароўкі. Просто ў акіяне на гэтым самым, на адной клетачцы. Так, і ў мяне колькі часу ёсць? Календар будзе пра 6 гадоў, так? Я магу штосьці за 6 гадоў пабудаваць? Альбо плюс-мінус? Нешта прям карыснае. Маяк дае шмат, будзе даваць ежу. Просто клеткі акіяна пакуль не занятыя, ні халеры. Не, пакуль не актуальна. Вялікі маяк будзе даваць... Ага, а марскія юніты будуць хутчэй рухацца. Ну, можа быць, але не зараз. Так. Што мы можам яшчэ? Працоўную лодку зрабіць. Якая, калі дацягнецца, то... рыбсы вельмі далёка. Рыбсы далёка. Працаўніка? Але што мы можам зараз апрацоўваць? Плантацыю мы можам пабудаваць? Плантацыю, так. Давайте, ведаеце што? Мы за 12 гадоў ўсё ж такі працаўніка пабудуем. Але зноў жа, гэта 6 гадоў, якія згубленыя на небудаванне гэтага самага. На небудаванне Стоунхенджа. Пасяленца? А мы пасяленца не паспеем. Думаеш, пасяленца? Ну, в прынцыпе, зараз самы час. Давай, пасяленец. Я нешта затрымаўся нават. Можна было на 4-цы там. Ну, в прынцыпе, 5 ёсць ужо нормально. Кракато, ты дзе? Дзе мы тебе знайшлі? Вулкан. Кракатау у нас у гэтым самым, просто ў акіяне знаходзіцца. Цудоўна. Трэма, блін, халера ведае, куды паплыла ўвогуле. City-states are small countries that are not competing to win the game. You may interact with them diplomatically. Excuse me. Так. А што мы, як яно працуе? Гарады дзяржавы, яны з'явіліся вось зараз, у іх зараз ёсць віншак. Мы можам сказаць, што мы іх будзем бараніць, і гэта будзе настроем падымаць да нас. Давайте скажем, что мы будем их оборонять. Чому бы не? От кого мы их будем оборонять? Там яшчэ пакуль ніхто не прыплыў да іх. Оп, руіны знайшліся. Варвары. Глядзіце, там у людзей праблемы. Варвары нешта навокал. У мяне ўсё добра. Ага, тут літаральна не халеры. Это выспачка ў одну клетку. А там барбары. Цудоўна. Давайте, нехай плыве далей. I have some information that may be of use. Добра. Тут нейкая выспа плюс-мінус выспа ёсць. Давайте у оборону станем. Опа. Aigati askia songai. Ergamila aiga adilai. Amma bay kulkandir de. Верим прием познакомиться. Kula saburiga. Masite tabasi matkaldadi. Самое брутальное, мне падаецца, бэкграунд з усіх, потому что все лідары як лідары, а гэты прям такі на фоне горад палае. Цудоўна просто лідар цывілізацыі. Просто калі ўсім казаць, што мы абаронім, да нас будуць боцывыя ахрыцца і ваяваць з намі.
Ну, я усіх не буду. Але, ну, мне падаецца, я заўсёды казаў, што типу я буду абараняць, і неяк жылося мне нормально. Так, мы тут. Давайте, у нас выбор альбо ў бібліятэку, альбо ў жалеза пайсці. Я нават не ведаю. Давайте. Пирамиды патрабуюць волі. Ага. Вось для пирамид, по-моему, я ў волю шоу. Потому что працаўнікі... воля літаральна пра працаўнікоў і апрацоўку ресурсаў. Вось такое у меня. Давайте библиотеку. Давайте библиотеку, потому что наука нам патрэбна. Нам спатрэбіцца яна. Ты у нас, калі ласка, просто постой на у обороне. А ёсць? Вось, я просто у обороне постою. Барбары не ждайте на меня напасть, не? Не ожидают. Яны прапануюць нам гэта самае золото даваць кожны ход, і мы пабудуем у іх. А давайте. Альбо адмовіцца і потым пабудаваць. Яны жадаюць у нас гэтага эмбасі, як ён, амбасадара, амбасаду, карацей, пабудаваць, вось. Мы зарабляем даволі шмат золотам на другім месцы. Вось гэта. Бясплатны культурны будынак. Першы 4 гарадах. Гэта файненька. Ну, зараз яшчэ якраз у нас пасяленец будзе. Я вось думаю зараз пабудаваць горад. Ну, пасяленца бахнуць. Нам трэба ж кудысьці горад паставіць, правильно? Так, Тэрэма нешта знайшла. Вайну сабе знайшла. Добра. Пытанне, дзе паставіць. У прынцыпе, калі мы паставім вось тут, мы дацягнемся і да рыпсаў. Альбо, блин, раскідаць больш. Вось, типу, вось сюды паставіць і потым тут які-небудзь. Просто мы можем 4 горада бахнуць. Так-то. Вось. Давайте, можа быць... Давайте, можа быць, вось тут горад паставім. Ён дацягнецца да большасці ўсяго. То бок і да камянёў ён дацягнецца, і да срэбра ён дацягнецца потым. Ну, праз літаральна адзін там ход. Да рыпсаў тут дацягнецца. І ён жа максимум на 3. Раз, 2, 3. І потым тут можа дацягнуцца яшчэ. І потым, калі што, горад вось тут, у джунглях. Альбо адразу ў джунглях тут паставіць. Я вось тут у джунглях лепей паставлю. Паміж бананамі і карыцай. Так, я вось сюды і гляджу зараз. Я думаю, што так. Я думаю, гэта яно. Я вось сюды паставлю, тут будзе і апрацоўка нармальная, і рыбцаў адразу шмат. Ну, добра, мне падабаецца. Гэта потым можна нешта іншае паставіць. We have succeeded. Тэрэма, давай яшчэ далей даследуй. Больш тэрыторыю паглядзець. Яна плавае аўтаматычна абы як, але мне цікавіць, каб яна глядзела як мага больш. Яшчэ адзін цуд. Кіліманджара знайшла. Добра. Вось яны нашы юніты. Можете разам, калі ласка. А можна аб'ядноўваць юнітаў, не? Нельга, так? Так, нельга просто аб'яднаць юнітаў і пайсці разам з імі, так? Ладно.
We have no combat units defending our territory. Так, амаль дайшлі. Ну і яны просто прапусцюць ход. Мне падавалася, што можна разам рухацца. Нейкая зараз гляджу і так дзіўна. Адчуванне неправільнасці нейкай. А вось, давайте на Стоунхендж перайдзем. I have some information that may be of use. О, Ганді. Божухна. Хавайце ваших дзяцей, ён зараз ядерная ракета будзе запускаць. Не, рано яшчэ пакуль, не тая эпоха. Яшчэ не дажыў. Так, вось тут я хацеў, вось тут. Your settler is alone. Да я ведаю, а як, блін, абараняць, каб разам яны рухаліся? Хотелся просто, каб разам шлі і ўсё. Так. Добра, у нас ёсць пісьменства. Мы пісьменныя ўжо, віншую. Давайте ў жалеза пойдзем. Апрацоўка бронзы, і гэта адчыніць нам жалеза. Мы будзем, пачнем ужо хаця бы бачыць жалеза на мапе. Можа быць, гэта зменіць маё меркаванне, дзе я наступны горад пастаўлю. Калі дакрануцца да Кіліманджара, то можна будзе хадзіць па гарах 2 крокі, хаця на моры гэта не істотна. Ну, як бы дакрануцца ў сэнсе, што юніт будзе каля яго. Просто што сэнса, як бы, там... Я не змагу, мне 3 рэма, як бы. Я там плаваю сабе і плаваю. А, канкрэтна гэты юніт атрымае сабе бонус. Окей. Рэкамендацыя на будаўніцтва гарадоў увогуле ў іншых месцах. Ну ладно, я тут поставлю. Я тут жадаю. Так, а тут у нас... Адразу у нас з'явіўся гэты наш... О, давайте, калі мы рвемся ў рэлігію, то тады адразу святыню сабе. Няхай будзе. А гэты горад нават не расце. О, гэта дрэнна. Гэта прям дрэнна. А можна не прадукцыю? Блин. А вось сюды аднаго залочыць. Няхай расце горад. У першую чаргу ён павінен вырасці. Вось зараз давайте з ім абмяняемся сваімі амбасадамі. Дзе ён там увогуле? Вось тут ён. Окей. Файненько ідзе. До нас пакуль не прыплылі і нас не забілі. Цудоўна. Таму што я бы ўжо у іншай сітуацыі ўжо згубіў бы горад. У іншых гульнях я горад губляў ўжо ў гэты момант, звычайна. Палячыць гэты юніт на 50 на 50. Так, гэта важней нават, чым што-небудзь яшчэ. Незадаволеная імперія. Мне патрэбна ўжо пачаць апрацоўваць. Мне патрэбны працаўнік. І львы плаваць не ўмеюць. Гэта самае... Гучыць як воўчая цытата. Далей працяг павінен быць нейкі. І львы плаваць не ўмеюць. Але воўк. Воўк. О, бізоны. Зубры. Столькі руін знаходзім, але карысці ад гэтага аніякай. Таму што у нас 3 рэма там толькі на іх глядзіць на гэтыя руіны, такая, ну блин. Не магу я іх сабраць, я тут на вадзе толькі. Так, давайте погодимся, няхай. Будем ведаць, дзе ён. Вось тут у нас Ганді.
Нам бы яшчэ 3 рэму, каб больш сусвет ведаць. Дык юніты, здаецца, могуць плаваць праз акіян, ці не? Не. Гэта выключна... Гэта ўсё з-за таго, што гэта архіпелаг, тут шмат узбярэжжаў, якія пераходзяць паміж выспамі. І па сутнасці ў мяне 3 рэма зараз даплыла ажно сюды, проста па ўзбярэжжах. О, дарэчы, тут я не заўважыў, тут насамрэч бойка адбывалася. Давайте тут сваімі ваярамі пазмагаемся. А то я забыўся ўжо пра іх трохі. Так, ёсць апрацоўка бронзы. Так. Дрэва тэхналогій. Ёсць. Так, усё. Давайте паглядзім. Дзе-небудзь жалеза з'явілася? Вось, з'явілася. І яно якраз недалёка ад горада, які я пабудаваў. Цудоўна. Гэта вырашаем праблему з жалезам. Жалеза ёсць. Далей. Гандлёвыя шляхі, караваны. Гэта не тое ўсё. Што я жадаю? Я жадаю сабе... Плантацыя у нас уже ёсць. Вырубка балот. Вось, ачыстка балотаў. Можа, вось у гэтых ваяроў магаўкаў адправіцца. Просто я не вельмі уяўляю сабе, што ў мяне будзе вайна. Шчыра. З тым, як ўсё раскладвае, адбываецца. Гэта не выглядае, як штосьці адбудзецца тут увогуле. Тады я магу... Просто, калі па такой логіцы, напрыклад, я магу... добра было бы архіпелагі захапіць яшчэ. Тут пытанне проста. Калі я, у прынцыпе, тут на архіпелагах і ў мяне канкурэнцыі вялікай няма, то мне, па сутнасці, трэба сканцэнтравацца толькі на барбарах, так? І тым, што яны мне пагрозу прадстаўляюць, і проста захопліваць выспачкі, якія мне падабаюцца. Вось. І пытанне выключна ад выспы, на якую я высаджваюся. Можа быць, марскую далей ісці куды-небудзь. Але там компас бліжэйшы, і гэта прям далёка. Тэалогія. Можа быць, туды. Храм ёсць. Давайте ў храм рвацца. Просто я прям у военной справе... Магаўкаў, конечно, я не упэўнен. Так, гэта атрымалі сабе падвышэнне. О, тут, я думаў, маленькая выспашка будзе, але не, тут штосьці ёсць. Ёсць Мілан. Так, лагеры гэтых целаў. Слухайте, давайте... Тут лагерь барбаров есть. Милан, у тебя, может быть, есть это самое? Квесты якія? Не бачу. Я думаю, яны будуць не супраць, калі я пазбаўлюся ад ваяроў, каля іх барбарскіх. Стоунхендж. Цудоўна пабудаваны. Вера плюс 5. О, мы дакладна веру нагонім, чтобы у нас там не было. Самые письменные. У нас только 9. У нас вельми мало технологий. У нас науки прям мало. Так, больш хутчэй расці і больш ежы у сталіцы.
Манархія. Больш золата і незадаволенасці за кожнага двух жыхароў у сталіцы. Ну, на жаль, у нас і так незадаволенасць вялікая. Давайте рост пакуль. Няхай сталіца расце. Вось я думаю, вялікі маяк пабудаваць. Яшчэ адзін суд, таму што па сутнасці з вялікім маяком мне патрэбна будзе на вадзе змагацца. Таму давайте. Няхай будзе. Ведаеце што? Я зараз ладжу перапынак дзесьці на 5-6 хвілінак, так? Як звычайна, карацей. Я адпраўлю рэкламную паузу, каб ад нас Twitch адчапіўся, а сам пайду паем хутченька. Вось, пакуль магу. Я не паспею, рэкламная пауза на 3 хвіліны будзе, але я ўсё роўно буду есці даўжэй трохі. Вось, давайте я зараз адпраўлю вас. Таму што у нас галасаванне, дарэчы, яшчэ скончваецца праз 15 хвілінак. Вось, я якраз вярнуся, калі ўжо таймер запусціцца. Давайте гэта зробім, і пасля гэтага працягнем.
Нешта я даўжэй еў, амаль... Так, 10 хвілін еў. Доўга калупаўся. Блін, а зараз бы яшчэ вады наліць бы. Зараз я вадзічкі возьму. Усё, я вярнуўся. Вярнуўся з вадзічкай. Все нормально. У нас, дарэчы, і на ажно 2 хвіліны менш за 2 хвіліны засталося до конца галасавання. Таму, калі вы ждаеце штосьці прасунуць, калі прасоўваеце. Вось, але зноў жа, я бачу вельмі з вялікім адрывам у нас 9 Original Sin, так што калі вы ждаеце перабіць, прыйдзецца... Нам вялікае намаганне вам спатрэбіцца для гэтага, я скажу. Там 15 000 розніцы да бліжэйшай. Так, працягваем. Наш новы горад, ён пакуль расце вельмі павольна. Толькі дзякуючы таму, што я там пераставіў трошкі, ён пачаў расці, а то ён увогуле не збіраўся нават. У ім бы зараз амбар нам спатрэбіцца. Абавязкова возьмем. मेरे दोस्त, क्या इस इंतजाम में आपकी दिलचस्पी है? Союзная декларация. А давайте. Калі што, гэта галасаванне выключна за першую пазіцыю, то бок з чацверга на пятніцу у нас перад пятнічным стрымом заўсёды перамагае толькі топ-1, мы не круцім рулетку на заўтра. Так што можна не абавязкова там прасоўваць прям апошнія дайсікі перад галасаваннем, калі, канешне, вы не плануеце прям перамагчы. Не, ў любы момант можете закидваць, як бы, праблема ніякай няма. Так, гэта на пятніцу у нас выключна галасаванне перамагае. У нас вось яна. Перамагае Divinity Original Sin 2, у чаце адбілася. Яна перамагала. Трэба ўсё ж такі зрабіць нейкі гук, каб вам і мне было чуйна, што у нас набліжаецца канец галасавання. І можа быць нейкая, каб прям высвечвалася, можа быць на стриме надпіс, хто назву гульні, якая перамагла. Але гэта трэба будзе пасядзець яшчэ. Я адчуваю, што мне ёсць неабходнасць, таму што я ў гэты момант перамогі сам уже не пару разоў пропускаў. Так, давайте пакуль абараняцца. У нас тут варвараў набралося. Так, Ганді скончыў вялікую бібліятэку, але я яе не будаваў, і гэта нармальна. Так, войны иракезы. Давайте... Так, добьем. Есть. Перебрались сюда. Сподіваюся, нас не забьют тут. У лесе. Але у лесе бараніцца прасцей. Есть. Ставим у обороне у лесе. Синика. Ты у нас худшей расти ты у нас не стала, потому что у нас просто по сутности зато продукция худшей стала. Ну ладно, давайте. Нехай она робить что робить. Але ўсё ж таки 96 ходов до наступного человека там. Я не упэўнены, может быть, трэба ўсё ж таки змяніць. Давайте с продукции перенесем на вось ежу, например. Файна было бы и ежа, и продукция, але просто 96 ходов до наступного. Альбо амбар праз 20... Да, что ж ты будешь робить? Не упэўнены. Амбар праз 13 ходов. Давайте вось так, праз амбар. Калі он будзе готовы, то тады, по сутнасці, мы просто атрымаем сабе дадаткова... Я бачу компромисс. Железо. Железо дае ежу и 2 молоточки. И то, и другое закроем одночасово.
Цікава музика у магаўкаў. Можем напасці зараз на гэтых. Оп, Мілану спадабалася, што барбараў перамаглі паблізу. Хтосьці заснаваў пантэон. Файна. Давайте, можа, медыкаў з яго зробім. Будзе лячыцца. Буду пакраху выбіваць лагер варвараў. А нам варта, думаю, у сталіцы пасля маяка вялікага, гэта цуд света, мы можам сабе пабудаваць яшчэ аднаго жыхара, пасяленца, і няхай пасяленец пабудуе новы горад. Будзем далей займаць сваю выспу, гэту невялічкую. Адзінае, што я думаю... Божухна. Я ўсё думаю, як мне там арганізаваць гэта з гарадамі. Я не ўпэўнены. Наступны горад можна паставіць альбо дзесьці ўнізе, альбо зверху. Так. Ёсць філасофія. Блин, там стралкі. Гэта не файна. Гэта зусім не файна. З'явіліся. Філасофія у нас ёсць храмы. Можна будзе будаваць зараз. Давайте апрацоўка жалеза. Няхай будзе. Воінаў магаўкаў зробім. Храм Артэміды хтосьці пабудаваў. Добра, што не я. Ну, у сэнсе ж добра, што я яго не спрабаваў пабудаваць. Рэдак, цябе прымушаюць хадзіць на стрымы, альбо што? Блін! За 3 гады до конца маяка у нас хтосьці пабудаваў вялікі маяк. Вось жа халера, а? Давайте храм надо побудуем. Блин, нас тут просто расстреливают, давайте доходить. Проиграем там. Так, у гэтым горадзе. Вось, зараз жыхары, колькасць прырост ужо вырас. Будзе праз 14 гадоў новы пасяленец. Ну, не пасяленец, а новы жыхар. Што я магу яшчэ? Давайте маяк? Альбо працоўную лодку. Давайте працоўную лодку. Будзем працоўваць рыбцаў. Няблага. Гэта не мы, а горад дзяржава. Ён, сур'ёзна, ён на мяне напаў замест гэтага. Вось жа пачвара, а? Мог бы мяне просто праігнараваць, у мяне бы стаялі мае ваяры, яго бы не краналі. Не, абавязкова па мне патрэбна было стрэльнуць. Так, можна зараз.
Квесты якія? Вось. Можна даць ім золата, і гэта на нас дасць больш уплыва. А колькі мне патрэбна? 30 уплыва. А давайте, няхай. Няхай будуць сябрамі Here is мяне. something that may be helpful. Мне просто цікава, ну, што гэта дасць мне. Я ўжо не памятаю, ён дае рэсурсы, па-моему, адразу, так? Так, вось. Больш ежы ў нашай сталіцы. І для ўсіх маіх гарадоў, калі мы хаўруснікі. Зразумеў. Люкс і яшчэ бонус на ежу у сталіцы. Калі храм пабудуем, ужо далей пабудуем сабе пасяленца. Будзем дасяляцца вось тут хутчэй за ўсё. З іншага боку, можна і на поўдні. Не, на поўдні проста менш рэсурсаў, проста лічбачкамі менш тут атрымліваецца. А у нас няма працоўных, нам няма каму гэта рабіць. Яго, вось зараз я, дарэчы, пасля храма лепей апрацоўваць пачну. А, я не здзіўлены, што Ганді пабудаваў там сабе цудаў ужо. Таму што ў яго, ну, у мяне 5 малоточкаў усяго ёсць. А ў яго 8. Я не здзіўлены. Я нават не ўпэўнены, што гэтых лучнікаў я змагу выбіць. Вялікі прарок. Віншуем, засноўваем рэлігію. The sun shines bright. Заснавалі. I have some information. Заснаваная рэлігія. Абіраем сімбаль. Ну, давайте, раз уж мы там такія гэтыя... А хто ў іх быў? У індейцаў? Тут тенгризм есть нейкі, зороастризм. А, імя можна сваё абраць, добра. Трэба назва для рэлігіі, чат. Я пакуль буду абіраць што-небудзь з паляпшэннем, але нам трэба назва для рэлігіі. Так. Пахаванні. Глобальны настрой павялічваецца за кожныя 2 гарады, якія паслядоўнікі гэтай рэлігіі. Ну, такое. Таму што я не буду вельмі распаўсюджваць. Я не змагу яе распаўсюджваць, таму што ў мяне межы мае да бліжэйшага горада будуць вельмі далёкія. Так. Золата. Кожны раз, калі канвертацыя адбываецца. Распаўсюджванне больш дае навуку, калі мы распаўсюджваем рэлігію. Так. Ніжняя кропка адносінаў з гарадамі і дзяржавамі, якія паслядоўнічаюць гэтай рэлігіі, становіцца 15. Ну, такое. Калі мы не будзем мець яшчэ дадатковага ніякага бонуса, і сэнса як бы няма. Котка чух-чух. Так. Складана для назвы. Мне ж на ангельскай прыйдзецца. Я ж магу? А я магу штосьці выкарыстоўваць тут? Были некие. Я не могу кириллицей карыстацца. Мне падаецца, рэліфізм самае зразумелае будзе. Рэліфізм. Вось такое. Грифонізм. Ну, яна ж не грифоны, это просто, типу, тотемная такая штука. Я не ведаю, ён тенгризм. Што гэта такое ўвогуле? Давайте я хутенька нагуглю. Трошки адукацыйная гэтая самая цывілізацыя. Тенгризм. Тенгризм у ангельскай просто мне дае. А, ну вось, альбо тенгризм, альбо тенгеризм, альбо тенгрианізм. А, гэта еўразійская ўвогуле. Гэта по типу розныя каганаты, вось гэта монгольская штука. Хан Тенгри, вось.
Это тому и называется тенгризмом. А что у нас? Зороастризм. Это что такое? Зороастризм. Зороастрианизм. Ага, а вот это у нас иранская. Добро. Ну, тады атрымліваецца, тут нават няма гэтага тотемізма рознага. Сікхізм гэта дакладна нейкая бліжні ўсход, правильно? Зараз. Сікхізм. Ну так, это індійская ўвогуле. Ладно, не ближний ўсход. Ну, вы разумееце, наколькі я ў рэлігіях разбіраюся, так? Няхай будзе рэліфізм, на ім мы скончым. Зороастрызм першая монотэістычная рэлігія ўвогуле. Круто. Я не настолькі прям цікаўлюся рэлігіяй, каб мне... Вось. Я, як бы, ну... Мне цікава, калі там ёсць цікавыя гісторыі, ведаеце? Мне рэлігіі мне цікавы толькі тады, калі там, напрыклад, там пра пантэон багоў, так, і калі там пантэон багоў цікавы, то мне гэта цікава. Таму што мне цікавая гісторыя. Ну, самі па сабе рэлігія як бы такое. Катізм. А, вось, во. Катізм. Правильно? Ну, типу, что я сам мне яны поклоняться будут? Яны и кота мне нехай поклоняются, правильно? Так. Яшчэ больш рэлігіі для рэлігіі, так? Плюс 2 рэлігіі за кожны іншаземны горад, які з'яўляецца паслядоўнікам гэтай рэлігіі. Тушачка да чаго? Гэта тэнгрізм. Гэта мангольская ўвогуле штука. Кхан-Тенгри. Вось такая штука. Гэта там гора такая ўвогуле. Я не ведаю, чым сэнс, я просто хуценька адчыніў, паглядзеў. Блин, я нават не ведаю нейкае такое. Давайте вось, навука для... Ой, это вера для веры, правильно? Можа гэта ўзяць? Не? Я просто не бачу нічога такога, што мяне прям... Я бы альбо вось гэтае шчасце ўзяў, ну, каб шчаслівей былі. Але гэта выключна таму, што зараз вельмі нізкі ўзровень шчасця ў нашай краіне, прям дрэнны. Вось. Вытворчасць? А няма вытворчасці. О, плюс 2 золота за кожны горад, які паслядоўнік гэтай рэлігіі. Вось давайте яе. Альбо за 4 паслядоўніка. За кожны 4 паслядоўніка 1 золота. Не, за кожны горад. Ось. Золото за 4 паслядоўніка. Не, тут няма такога. А, вось гэта, яно паслядоўнікаў болей, але калі гэта будзе, то бок, калі я пабудую сабе горад, іх будзе больш у канцы гульні. Так, у канцы гульні іх будзе больш, а зараз, як бы, нават і не блізка, гэта ж не такі прям бонус. З іншага боку, у мяне будзе зараз, хутчэй за ўсё, плюс 2, просто, ну, прям горада 4, ну, а зараз 2. Гарадоў будзе... Ад гарадоў я атрымаю значна хутчэй бонус. Просто, каб яно было на тым же самым узроўні, мне патрэбна 4 горада, у якога як мінімум 8 паслядоўнікаў. Так. Пашырацца ў мяне не вельмі атрымаецца, таму што тут гарады пакуль... Калі бы мы шчыльненька былі, я бы сказаў, што так, гэта файна. Вось. Калі мы шчыльненька стаялі з іншымі цывілізацыямі, я бы распаўсюджваў сваю рэлігію лёгка, і я бы атрымліваў за іншыя гарады, там, тыпу, з не сваіх паслядоўнікаў. Вось. А так, не, я пакуль... Я думаю, што гарадоў будзе даволі абмежавана. Такое.
Так, плюс 2 прадукцыі, калі ў горадзе ёсць спецыяліст. Вось гэта цікава. Ага, плюс 1 прадукцыі за кожнага паслядоўніка, максімум 15. Ну, гэта не той, каб шмат. Гэта шмат у канцы. 15% для ўсёй прадукцыі. Альбо гэта ў гэтым горадзе. Я не разумею. Religious community. Давайте я нават нагуглю. Гэта ў гэтым горадзе, у якім ёсць паслядоўнікі, альбо увогуле. Religious community. Цивілізацыя 5. За кожныя 4 паслядоўніка. Не. Пачакай. А Religious Community дае плюс 1% прадукцыі за кожнага паслядоўніка. Максімум 15%. Гэта не, ну, тыпу... Просто я, што я спрабую зразумець? Гэта у горадзе, у якім, тыпу... Напрыклад, горад у мяне 10 жыхароў, так? 2 гарады па 10 жыхароў, так? Мне пытанне, я атрымаю сабе, ладно, один горад 10 жыхароў, другой горад, для матэматыкі, блин, прасцей неяк такое. Мне 3 гарады, мне 3 гарады, у кожным па 5 жыхароў, так? Я атрымаю сабе 15 бонус ва ўсіх гарадах, таму што у мяне 15 паслядоўнікаў. Альбо кожны горад атрымае сабе па 5% бонуса. Вось гэта моё пытанне. Хутчэй за ўсё кожны горад, тыпу, толькі ў гэтым горадзе. Але гэта ўсё роўна нармальна. Я думаю, гэта ок. Так. Можна выкарыстоўваць веру, каб гэта самае будаваць. Можа быць, гэта ўзяць. Цывілізацыю, здаецца. Я зараз пагугліў у інтэрнэце, нешта мне ні тлумачэння няма. То бок, ну, я вось зараз адчыніў, так? І Вікі ні халер не дапамагае. Так. Во, я зараз знайшоў нейкую тлумачэнне. Карацей, гэта ў горад. То бок, канкрэтна ў гэты горад. І у выніку атрымліваецца будзе такое, тыпу, прырост малаточкаў 5%. Не, гэта канкрэтна горад. То бок, у цябе, па сутнасці, у пачатку гульні у мяне будзе, напрыклад, вось гэта асінніка, у якой усяго 2 жыхара будзе 2% прыросту гэтага самага малаточкаў, што па сутнасці не аб чым. 5% нават гэта малавата. Ну, гэта не такі прям нейкі касмічны бонус. Нават проста мець плюс 1 малаточак за, напрыклад, 4 жыхароў был бы мацней. Але 15%, я так разумею, прымяняецца пасля ўсіх бонусаў. Таму ў канцы гэта прям моцная хрень, калі ў самым канцы гульні. Вось. Давайте вось пагады, трошки больш шчасця. Вера выкарыстоўваць, каб... Альбо вось гэта, трошки больш веры яшчэ. Не, давайте вось гэта. Манастыры, што у нас яшчэ? Плюс 2 культуры. Там вінчык патрэбна іншы. Давайте вось гэта, Москс. Я не ведаю, што гэта такое. За шчасце я не вельмі перажываю шчыра, таму што у мяне столькі гэтых самых люкс гэтых самых. Я проста іх не апрацоўваю, калі іх пачну апрацоўваць, пачнецца ўсё ў парадку.
Пагады лепш? Тупо з-за таго, што больш веры даюць? О, не веры, больш даюць шчасця? Я думаю взять на веру, больше веры генерировать, потому что я буду, по сутнасці, я не вельмі ведаю, як я буду генерировать веру, яшчэ акрамя вось у мяне храм ёсць і ўсё, і не халеры. Цудоў няма таксама. Я возьму на шчасце трошки больш, усё ж таки. Я думаю, я на шчасце возьму. Плантацыі будуць, але пакуль я іх пабудую, там яшчэ джунглі, я джунглі вырубаць не магу, ну карацей. Яшчэ заснаваць рэлігію. Ну что, мы тут можем накидать гэтым лучникам? Я возьму сабе пакуль на шчасце, таму што мне ўжо гэты бонус. Я просто баюся, што я упруся ў рэсурсы рэдкія. І ўсё. Я не памятаю баланс пятай цывілізацыі. Рэальна я гуляў, можа, 5 плюс гадоў назад. Хутчэй за ўсё нават больш. І я не памятаю баланс паміж цывілізацыяй, ну, па тыпу, што будзе, як будзе выглядаць лейтгейм, я не памятаю. Вось, я лепей зараз рэактыўна буду рабіць, выпраўляць тое, што зараз перашкаджае. А што незадаволенасць дакладна перашкаджае маім юнітам змагацца? Приветствую тебя. Не, до свидос. Давай. Так. Расійскія барбары тут приперліся. Што у нас? Гарады будуць расці толькі 1/4. О, гэта настолькі дрэнна. У мяне я павінен управляць шчасце прям імгненна, мне прям спяшацца патрэбна. Я не ведаў, што яно настолькі жорстка. Незадаволенасць, карацей, гарады растуць на 75% павольней. Гэта прям балюча. Не, мне прям патрэбна управляць гэта. Так, там 3 рэма гэта вырашыла забіцца, падаецца. Так, давайте нашу 3 рэму адвядзем. Увогуле адправлю. Я магу яе адправіць сабе дадому. Дом не так далёка. Ось, домой поплывем. Расейцы, отчапіцеся. Яны тут за мной уходят. Так. Вот гейм патрэбна навука. Навука гэта жыхары і вытворчасць на універы, школы і майстэрні. Не, я гэта згодны. Просто што ў мяне зараз... у мяне не будзе шмат малаточкаў. У мяне прям дэфіцыт малаточкаў. Калі пабачыць, я таму жадаю горад куды-небудзь сюды паставіць, таму што тут, у прынцыпе, салідна. Так? Ось. А так у мяне... Што ў мяне для вырабаў? У мяне ёсць срэбра, жалеза, і ўсё. Нават халмоў нормально так няма. Вось у чым праблема. Таму тут альбо пераязджаць куды-небудзь, засяліцца вось на нейкую выспу яшчэ, якую-небудзь знайсці. Але пакуль кандыдата нормально. Вось, дарэчы, вось тут неблагі рэгіён. Але рэсурсаў няма ніякіх. Блин, куды ты паляцеў там мне? А, я ж прадукцыяй займаюсь, так. Па-па-па-пам. Што бы мне зрабіць такога? Яшчэ одну 3 рэму бахнуць. Альбо ўвогуле паспрабаваць аракула. Рызыкнуць на пасяленца я хацеў. Не пасяленца нават, а працаўніка. Вось, працоўнік мне патрэбна. Мне няма чым працоўваць. Так, лодачка. Апрацуй мне, калі ласка. Ёсць. Далей. Я тут яшчэ одну працоўную лодку, можа быць, зраблю. Альбо маяк. Маяк будзе дае яшчэ дадаткова ежы. Давайте маяк будзе наступным у гэтым горадзе.
Вось яна монархія, і незадаволенасць у нас уляціць зараз, так, яшчэ. Ну ладно, халера з ім. Просто ўсе цывікі, так. Дадаткова ежы будзе ва ўсіх. Вось, цудоўна. Акведукі, рост. І вялікіх інжынераў за веру можна набываць. Потым. Нормально. Але нездаволенасць трэба ўпраўляць. А, не, пачакайце-ка. Я неправильно зразумеў. А, я ўжо... Я неправильно зразумеў, як гэта працуе. Я, ну... Я літаральна падумаў, што мне будзе шчасце падаць, калі ў мяне монархію завесці. А монархія, насамрэч, наадварот, зніжае няшчасце. Не-не-не, ўсё нормально. Усё нормально. Я падумаў, што... Я зусім пра іншае падумаў. Пакуль залучыць новую творчасць. Не магу залучыць новую творчасць, таму што ў мяне няшчасце. У мяне і так не растуць гарады. Я просто за гэтага. Трэба выпраўляць гэта хутка. Нацыянальны эпас. Ладно. Давайте яшчэ падчыняем сабе нейкі базовыя. У нас тут не хапае. Кола вось сюды пойдзем. Дарэчы, тут калі ўзяць сталіцу, у нас малаточкі і так ужо ўсе апрацоўваюцца ў сталіцы. Так што ў сталіцы, нават калі я залучу на прадукцыю, тут проста больш не будзе. За сталіцу можна не перажываць. Просто няма. Хрэнь нейкая атрымліваецца. Во, моя трема нарэшце вярнулася. Te saluto. Augustus sum, imperator et pontifex maximus Romae. У нас няма коней, у нас не адкрытая гэта тэхналогія, таму што я рваўся ва ўсё астатняе. Просто навошта мне коні? Ну, тыпу, глобальна. Вось зараз я адчыніў коней, так? Я ведаю, дзе коні, і я ведаю, што коней няма. Вось. Абсолютно. Вось тут ёсць коні на гэтай тэрыторыі. Мы сюды не пойдзем спецыяльна для гэтага, тут горад будаваць проста неяк бессэнсоўна. Толькі для колькасці, калі буду рабіць. Коні даюць вытворчасць, цудоўна. Я атрымаю сабе +1 вытворчасці у пустыне. Гэта будзе горад з адной вытворчасці. Цудоўна. Навошта ён мне? Не, ну тут ладно, кіты яшчэ ёсць. Я яшчэ магу зразумець. Для кітоў я бы пабудаваў. У коней я просто не вельмі бачу сэнса ўходзіць, таму што мне ўсё роўна мапа не плоская, як бы. Зачем мне она марская вельмі. Пра нашу выспу? Дык на нашай выспе няма іх. Просто 0. Таму нічога я з гэтым не зраблю. Я не гэта сам. Так. Так. Імператор Цезар рымскі кажа, што Расія пагроза для стабільнасці ў гэтым сусвеце. Трэба разабрацца, абвясціць ім вайну. Я не ведаю, дзе яны. Я бы, можа быць, і падумаў над гэтым, але прям не ведаю. А божух, наверное, Москва аж ну там. Не, я, слухай, імператор, ты там сам неяк. Хай самі говорить, так. Я ў гэта не лезу. Тыпу, я не ведаю нават, дзе рымляне. Я бы, можа быць, разглядаў гэта як варыянт, але я нават не ведаю, дзе рымляне. Трэба з імі дамовіцца, дарэчы, амбасаду пабудаваць. Ваяры магаўкі. Вось, дарэчы, сваіх гэтых ваяроў вернуць на сваю тэрыторыю, можа быць, і прымусіць іх палепшыцца. Ідзіце, паляпшайцеся. Наколькі дрэнна будзе, калі я скажу аўтаматычнае паляпшэнне рабіць нашым працаўнікам? Наколькі яно дрэннае?
Для мяне проста падаецца вось гэта я буду ў любым. Давайте гэта я адразу замяню сюды плантацыю. Мінус одна прадукцыя. А, мне прадукцыю лес дае. Пам-пам-пам. Просто плантацыя я згублю один маланточак у ход. Пры гэтым я атрымаю, колькі я атрымаю. Мне не скажуць, колькі я прадукцыі атрымаю. 20 прадукцыі. То бок на 20 хадоў я яшчэ... А, ладно. Мне ў любым шчасце патрэбна. Ну, я як бы нічога з гэтым не зраблю. Так. Маяк я так і не пабудаваў, бібліятэкі ў мяне няма. Нічога няма ў мяне. Вельмі дрэнна. Давайте жыхара. Яшчэ один город поставим. Ну, я ўжо прадзяўбаўся вельмі моцна пад шчасцю. Я не ведаў, што мне... я не памятаю, як гэта ўсё працуе. Вось, і гэта прям моцна я згубіў. Wisdom and virtue. Давайте отправляем Трирему зноў на даследаванне. Тут увесь гэты час быў горад. Увесь гэты час тут быў горад, дзяржава. Я не заўважыў. Ладно. Давайте самыя базовыя такія, напрыклад, каменяломні, напрыклад. У нас няма вельмі базовых тэхналогій. Я ж дарогу яшчэ павінен пабудаваць. Падаецца, да рэсурса, не? Want to consider this. Каргашып дае ежу, потым вытворчасць. Окей. А каргашып, ён жа... гэта... Я магу яго... Куды яго адпраўляць? Як ён працуе тут? Тыпу, у гарады дзяржавы, альбо мне патрэбна адпраўляць яго ў свае гарады, як гэта? Так. Давайте храм яшчэ один. Будем разгонять далей нашу релігію. О, не халера сабе працоўная лодачка дае. А ў які момант яно так палепшылася? Гэта не ўжо маяк 11 усё зрабіў? Дзе ў нас будынкі? Акведук. Вось, акведук захоўвае ежу на наступнага жыхара. Гэта цудоўна. Это маяк так даў? Ага, так. Это маяк нам даў прадукцыю тут. Файна, гэта даволі неблагі горад будзе. You can upgrade up. Так, мы зараз гэта юніт праапгрэдзім. Вось он, ваяр магаўк. Ёсць. І зараз з этой магаўкай можам пайсці куды-небудзь яшчэ падарожнічаць, паглядзець, што ёсць. Алегарнаскі маўзалей. Так, музей хацеў сказаць. Ну, не настолько, як бы, круто прям. Гандляр. Угу. Карабель. Унутры сваіх меж я магу з іншымі цывілізацыямі буду атрымліваць золата. Са сваімі цывілізацыямі я магу дастаўляць ежу. Ну, со сваімі гарадамі, у сэнсе. Мне працоўныя лодкі файна, але па сутнасці ў мяне ёсць толькі один горад, які можа апрацоўваць... А, не, пачакай, гэты горад дацягнецца да гэтай рыбы. Сталіца дацягнецца? Не, тады нормально. Я просто думаў, што не дацягнецца, таму я ігнараваў яе.
Просто і гэтаму гораду пакуль хапае, ён як бы неблага так сабе адчувае. У яго тут хапае свайго усяго на апрацоўку. Дрэва тэхналогій. Давайте будаўніцтва. Вось гэта. Працоўныя. Давайте-ка вы спецыі возьмеце. Я же ўжо здабываю, так? Мне не патрэбна дарогу будаваць да плантацыі, каб атрымліваць за яе бонусы. Таму што я бачу, у мяне настрой падвысіўся вельмі. Так, ужо ад фарбы атрымліваю бонус. Давайте яшчэ сабе шчасце спецыі возьмем. Мінус 1 ежы. І больш будзе, дарэчы, прадукцыі тут. Давайте зробім. Яна ж культуру яшчэ... яна ж яшчэ культуру дае. Я забыўся, што плантацыя культуру нас даюць. Файненька, файненька. Так. Мне бы... Я ж тут дацягнуўся паўсюль, правильно? Калі я вось тут горад пабудую. Раз, два, тры, я да гэтых рыбцаў не дацягнуся. Калі я пабудую горад вось тут, я дацягнуся паўсюль. Вось даваць сюды. Я захаплю ўсе рэсурсы навокал. Апрацоўкай. Ну што, магаўкі, куды мы можам яшчэ? Давайте вось тут даследаваць. Во, нарэшце даведаемся, дзе рымляне. Рымляне там літаральна каля расейцаў знаходзяцца. Нават на адной выспе, можа быць. Не на адной, але блізка. Кайлаш гара. Дае шмат веры, калі ў нашых мяжах будзе. Ну, на жаль, не будзе. Можа быць, яшчэ караблёў нейкіх набудаваць потым. Так, покупка за веру. Покупка за веру гэта файна, але мне, каб вялікага прарока атрымаць, мне патрэбна 300 веры. Што мне лепей? Місіянер, скаут і пагада. Пагада дасць шчасце і яшчэ 2 веры. 2 веры гэта па сутнасці 100 хадоў, каб пагада сама сябе купіла, так? 100 ходов пакуль шмат. Давайте лепей пророка сабе атрымаем. Яшчэ 100 дачакаемся. І паляпшэнне для веры атрымаем таксама. Блин, я неуважліва паглядзеў, што там з настроем у іншых. Я магу паглядзець стату ва ўсіх. Дыпламатыя. Дякую. Я магу... ну я магу трошки паглядзець. Гэта дамаўленні нашы ўсе. Не-не-не-не. Мяне цікавіла, як увогуле справы ва ўсіх. Ну ладно. Демографія. Дзе яна? Вось яна, демографія. Насельніцтва. Так, можна... Мяне цікавіла, як у каго там дрэнна... Найгоршая па зямлі гэта ў Расіі. Яна менш за ўсю тэрыторыю займае. Мне цікавіла... Настрой, які быў. То бок той, што он мне паказваў, тут няма. Так? Ну ладно. Няма падрабязнасцяў. Ёсць. У гэтым горадзе... Давайте адразу на ім маяк можа... не, амбар адразу. Але навошта ён? Ежу. Давайте амбар. Апрувал настрой. Это за настрой отказывает, так? Ну, я не могу сказать. Я бы хотел ведаць, по типу, у кого что. Ну, мне цікава мае суседзі, мне не цікава, ну, просто ўсё.
Бібліотеки патрэбна. Тэрмінова, слухай, а ты скочыш, ты сказаў пабудаваць, ты сказаў за той момант, пакуль у мяне будавалася гэтая лодка, ты мне сказаў уже 4 рэчы пабудаваць. У мяне лодка яшчэ не пабудавалася. Нам працоўныя патрэбны, нам патрэбна апрацоўваць, нам патрэбна пасяленцаў, нам патрэбна гэты самы бібліятэкі, нам патрэбна што у нас яшчэ? Што у нас было яшчэ? Так. Срэбра працаваць нам патрэбна. Ну, тупу, я ж гэта самае. Як бы... Не, храм нам патрэбны. Чым больш, тым лепш. Ён просто пачаў будавацца ўжо. Храм пачаў будавацца, а выбар тады быў невялікі. Вось. Гэта зараз горад ужо вырас, пакуль ён будаваўся, гэты храм. Я ж выходжу з таго, што карысна ў той момант, калі ён будуецца. Я ж не буду кідаць яго і АДХДшна пераскокваць на кожную новую будаўніцтва кожныя 2 гады. Я не ведаю, яно ж не захоўвае прадукцыю на папярэдні будынак. Лепей скончыць будынак, каб ён ужо бонусы даваў. Так. Зараз я згадаю. Дык вось, нам працоўная лодка была патрэбна. Нам была патрэбна гандлярская лодка. Мы пачалі з гандлярскай лодкі, так? То бок, па сутнасці, я зараз я не пабудаваў толькі адзін аб'ект. Нам патрэбна гандлярская гэтая лодка, якую я пабудаваў зараз працоўную замест гандлярскай. Ну вось. Нам патрэбна гэты самы бібліятэкі. Вось. Проекты можна мяняць месцамі. Слухай, ты не разумееш, у чым моя зараз праблема. Ты сказаў адну рэч пабудаваць, я пабудаваў тое, што таксама было патрэбна. Вось, але ўжо змянілася 3 разы, што патрэбна пабудаваць. Толькі праблема ў тым, што скончыць гэты сам праект мне ж патрэбна. Тыпу, навошта я буду пераскокваць паміж імі, калі яны ў працэсе. Шмат чаго трэба. Яно заўсёды так трэба. Я кожную цывілізацыю, калі мы гуляем, шмат чаго патрэбна. Я ведаю, што мне шмат чаго патрэбна. Мне патрэбна ўсё. Мне армія... Добра, што ў мяне яшчэ армія не патрэбна. Была б патрэбна армія, увогуле кабзда была бы. Вось, а так у мяне спакойна ўсё. Так, давайте это прыняць рашэнне, што мне тут рабіць. Бібліятэка. Файна. Мне вельмі патрэбна навука. Але яшчэ мне патрэбна рост горада, так? Бібліятэка, праўда, канкрэтна ў сталіцы карысней за ўсё зараз. Таму што гэта мы амаль будзем, калі яна дабудуецца, у нас будзе плюс 4 навукі. Так? І гэта шмат. Гэта шмат. Таму што мне зараз 18 усяго. Давайте бібліятэку ў сталіцы. Рабі караваны. Гэта мы ўжо абмяркоўвалі. Мы не можам будаваць усё адразу. Людзі, супакойцеся. Нельга пабудаваць адразу ўсе аб'екты, якія хочацца. Гульня так і пабудавана. Я не ведаю, чаму гэта не відавочна, але гэта так працуе гульня. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Яно-то ўсё файна, ўсё патрэбна. Просто што адкуль мне гэта ўзяць усё? Ось, не трэба. Яно у нас атрымаецца, як атрымаецца. Так, гэта ежа ад ферм. Гэта мне не патрэбна. Гандлёвы пост. Грошыкі не той, каб праблема зараз. О, слухайте, можа быць, у акведук зараз пайсці. З іншага боку, мой акведук зараз з цывіка свайго атрымліваем ад традыцыі. Вось, яно не настолькі... Дадатковыя гандлёвыя шляхі. Суды. Блин, я нават не ведаю. Цырк, які няма, мы не можам з гэтага, у нас лагераў не будзе. Можа быць, проста вось літаральна ў драму пайсці і культуру. Але мне сумневаю. О, лонгхаус.
Вось гэта мне падаецца. Апрацоўка металла. Давайце ўсё, што для яе патрэбна, таму што гэта наш унікальны будынак, і ён прадукцыі дае. Давайте ў яго. Чаргу будаўніцтва? А які сэнс мне ад чаргі будаўніцтва? Калі... Ну, я зараз нікуды не спяшаюся, я павольна гуляю, так? Які мне сэнс ад чаргі будаўніцтва? Каб яе жангляваць бясконца? Просто я як бы амаль будую будынак, і я не збіраюся пераскокваць. Калі мне застаецца, тыпу... Вось зараз у меня бібліятэка ёсць, так? Які мне сэнс змяняць зараз на штосьці? Мне бібліятэка патрэбна. Яна ўсё яшчэ патрэбна. Вось тут храм, засталося 2 хады. Мне змяніць яго на штосьці яшчэ? У мяне ж не настолькі крытычная сітуацыя. Я лепей храм дабудую, і потым нешта іншае бяру. Я просто не бачу, як бы... Я разумею, пра што можна па тыпу замяняць, і яно недабудаванае там пастаіць, а мы нешта яшчэ зробім. Просто на мой погляд, калі у цябе 2 будынка на выбар пабудаваць, і адзін каштуе 10 хадоў пабудаваць, і другі 10 хадоў пабудаваць, і ты спрабуеш замяніць, ну просто па маёй логіцы, я можа не разумею нешта такога мікраменеджмента, просто у цябе ёсць будынак, які 10 хадоў, і ты абіраеш будынак А, так? І ты такі на паўдарогі гэтага будынка разумееш, што табе патрэбны будынак Б. І у цябе ёсць выбар, наколькі жорстка табе патрэбны будынак Б, што ты не гатовы пачакаць, табе ён патрэбны праз 10 хадоў, а не праз 15 хадоў, ужо маючы бонус ад пярэдняга. Я разумею, калі бонусы яны ніякія не даюць, то бок, ну, напрыклад, будынак А дазваляе вам там бонусы для юнітаў рабіць, ён табе не патрэбны. Гэта ж толькі ў выпадку, калі ён табе прям не патрэбны, зусім быў. Але навошта ты яго самага пачатку абраў? Вось. Я жадаў разагнаць культуру сабе, я як бы разганяю. Так што, ой, культуру, боже, рэлігію. Вось, вера мне патрэбна. Вось, потому што я жадаю пачаць будаваць гэтыя пагады, там, альбо што ў мяне. Вось. І я жадаю прарокаў сабе. Таму лепей зараз падразагнаць. Як я палічыў? Марока яшчэ ў нас? Суседзі ёсць? У маёй логіцы я палічыў, так? То бок тое, што я ўзяў. Гэты будынак, які дае там за веру можам набываць, ён каштуе 200 веры. Але і дае ён 2 веры, так? То бок, па сутнасці, сам свой кошт ён накупіць толькі праз 100 хадоў. Як бы такое, так? 100 хадоў, калі ён накупіцца, а мне, як мага хутчэй, я бы хацеў лепей атрымаць сабе новыя, ну, у сваёй рэлігіі новыя параметры нейкія. Таму што там могуць быць моцныя бонусы. І пасля гэтага будуць яшчэ бонусы, якія я хацеў бы атрымаць. Таму нейкі храм было бы файна мець, таму што план далей хутчэй за ўсё набыць пару такіх гэтых будынкаў. Вось гэтых пагад альбо чаго. Калі з'яўляецца магчымасць імбовых будынкаў, і трэба іх будаваць. Проста імба у маім пакуль... Калі б у мяне быў план пэўны, то я бы рабіў гэта. Але плана няма. План адсутнічае. Таму пераскокванне гэта проста выглядае, як ты верхал тут наводзіш, і просто, ну, тыпу я наважу верхал нейкі, спрабуючы нешта зрабіць, калі няма плана, куды спяшацца, правильно? Усё нармальна ідзе. Так, у гэтым горадзе шчасце, трэба сачыць за шчасцем. Плантацыю гэту мы апрацоўваем, так? Далей срэбра пойдзем апрацуем, і потым камяні. Мне бы яшчэ працоўнага аднаго. Так. Альбо бібліятэка тут. Дарэчы, гэты горад будзе расці прям хутка. Ён лепей, чым сталіца, мне падаецца, будзе вельмі хутка ён будзе лепей, чым сталіца. Давайте працоўнага. Ён хутчэй яго бахне. Так, Расія там сабе рэлігію заснавала. Давайте працоўнага на срэбра. Ну, такое. Я ж могу пераходзіць граніцы, я забыўся. Ось, на конт імбового будынку, як бы няма ў мяне яго. Просто, ну, няма. Тут не настолькі яно імбовае, яно, типу, круто праз столькі-то хадоў. Зараз мне патрэбна тое, што дае мне, па сутнасці, як бы, чым раней ты будынак пабудуеш, які дае табе нейкую прадукцыю, напрыклад, падвышае, тым больш прадукцыі ў цябе будзе агулам, правильно? І ты больш будынкаў зможаш пабудаваць.
То бок, калі б у мяне майстэрня нейкая з'явілася, я б пабег яе будаваць. Вось. А так у мяне ўсё прыкладна адно і тое ж, тыпу, о, там будзе больш золата. Альбо, о, там будзе больш ежы. Так, яно ўсё мне паляпшае, яно ўсё ў бонусы дае. Як бы, тут пытанне, што больш проста. А нацыянальны коледж імба. Так, вось гэта мэта, гэта вучыць як план. Толькі мне ў гэтай частцы ёсць, зараз пайшло абмеркаванне, а не проста пабудуй гэта, пабудуй то. У мяне пытанне тады іншае. Калі нацыянальны коледж нам патрэбна, ён не мае абмежавання там на 4, тыпу, мінімум 4 гарады патрэбна мне. Просто калі мне патрэбны 4 гарады, як бы нахрен ідзе гэты план? Таму што мне патрэбна горад пабудаваць, мне тады патрэбна пасяленца будаваць замест бібліятэкі нават. Mathematics is the gate and key to the science. Ось. Пры гэтым, ну, я зараз накіроўваюся ў металкастинг, так? То бок апрацоўку жалеза. Так, паляпшэнне рэлігія. Ёсць. Вось оно. Яшчэ адно паслядоўніка. Кафедральныя, гэта не... Кафедральныя саборы. Дадатковае шчасця і куды ёсць культурныя гэтыя мастацкія творы складваць. Храмы даюць плюс 2 культуры з 5 паслядоўнікамі. Это можа быць варта такого. Зараз культуры я не бачу сэнсу прям генераваць яшчэ больш веры, таму гэтым просто пропускаем. Таму што мы і так генеруем нормально, мне падаецца. Мне падаецца так. Зараз можа быць, дарэчы, вось зараз давайте на прадукцыю возьмем. Я думаю, што зараз самае нормально так. Думаю, што прадукцыя не хапае. На жаль, гэта адсоткавая прадукцыя, яна не той, каб мяне выратуе. Вось, распаўсюджванне рэлігіі далей. Альбо хутчэй. Давайте далей, таму што гэта выспы. Але з іншага боку, чаму бы мне проста не зрабіць танней, каб місіянеры-інквізітары каштавалі менш? Альбо больш эфектыўнасць гэтых місіянераў тых жа. Я звычайна раней браў заўсёды альбо проста хутчэй яна распаўсюджваецца, каб не будаваць місіянераў, так? Альбо далей. Зноў жа, я не вельмі вялікі фанат быў у пенкай цывілізацыі агрэсіўна распаўсюджваць сваю веру. Таму што няма ж рэлігійнай перамогі, наколькі памятаю. Ось. Там у сэнсе як бы вялікага няма, альбо і атрымаць вельмі складана было, я ўжо не памятаю. Прарокі на 25% мацней і атрымліваем за 25% менш веры. Але гэта вялікі прарок. Так, не, гэта проста прарокі. Любо вялікія прарокі. Пра каго гаворка? Я не думаю, што я буду іх прям набываць, там і гэтым мікраменеджментам займацца. Давайте распаўсюджванне рэлігіі проста хутчэй будзе адбывацца. Таму што мне кожны раз лянот на гэтым мікраменеджментам займацца. Вялікія прарокі, маленькія прарокі, мне падаецца, што так. Яно проста в адным сказе, ну, па тыпу, у мяне з'яўляюцца вялікія прарокі, як вялікія людзі, так? А тут узгадываліся толькі проста прарокі. Я такі, якія прарокі? Пра каго гаворка? Не халеры, тут яшчэ і камера так налятае на яе. Елизавета, вітаю. मेरे दोस्त, क्या इस इंतजाम में आपकी दिलचस्पी? Сяброўства, давайте подпишем, няхай будем. Ён зусім будзе подписывать. І сярэдненькія, ну такія сабе прарокі. Ёсць вялікія, маленькія, ну і сярэдняга звяна, ведаеце, вось гэтае.
Без проблем, мамочка, вот это. Я без претензій, я просто это самое. Я хутчэй губляю думку того, що я жадаю робити. Ось. Так. Во, зараз. Блін, гэты горад прям ляціць. А сінейка прям моцны будзе. Ён ужо уляцеў прям уверх, яго прадукцыя дастаткова. Зараз бібліятэку бахнем яго. Сталіца павольненько развіваецца, прям павольна. Так. Чтобы я мог такого ў сталіцы зрабіць. Грузавы можа карабель усё ж таки нарэшце пабудаваць. Альбо... Я нават не ведаю. Яшчэ аднаго пасяленца рабіць я прям не бачу сэнса пакуль. Ну, можна вот тут горад паставіць. Ён як бы будзе працаваць. Просто што... Я не ўпэўнены. Давайте дапаможам гораду, які там трошки развіцца, так? Мы пабудуем працоўную лодку. Не, маяк. Альбо маяк самому сабе. Давайте маяк. Няхай будзе. Яшчэ адзін працоўнік. Давайте вось яго адправім на аўтаматычнае будаўніцтва. Ідзі будаваць, аўтаматычна там апрацоўваць. На сабе мы апрацуем жалеза нарэшце. Там шмат таких рэлігійных сабораў, вялікіх, там вялікую Сафію гэтую пабудавалі ўжо. Мы прям па рэлігійным сэнсе мы як бы нармальна ўсё, але ў той жа момант выглядае так, што па ўсім цудам света, якія звязаныя з рэлігіяй, мы прадзяўбаліся прям. Адчыненыя межы. Ты давай, чаму бы не? Давайте Ереван, з Ереваном паразмаўляем. У іх няма пакуль квестаў. Пачакайце-ка. Это я адчыніў там новы, так. Вось, будзем абараняць Ереван, няхай. Пасябруем з імі. І падарункі золотам зробім. Наце, трымайце. Засябраваліся з Ереванам. Мы больше не сябры з Ереваном. Як так? Мы ж толькі пасябраваліся. Халера. А як мы так засябраваліся з Сіднеем, што ў нас... Мы на максимум прям. Што я такого зрабіў для Сіднея? Так. Цезарь жадае напасть на Екатерину. Не. Давай, ты сам неяк там. Там далёка. Я нічым вам там не дапамагу. Што я думаў яшчэ? Карабельнікі сабе пабудаваць, каб яшчэ пааткрываць тэрыторыю. Таму што я ж не ведаю, што тут увогуле адбываецца навокал. Ёсць. Калос, можа быць яго што-небудзь. Дадатковы шлях гандлёвы. Ну такі, гэта для гандлю даецца. Вялікую сцяну пабудаваць можна яшчэ. Але я не бачу пагрозы ніякай для сябе, таму я нават не ўпэўнены. Можа і забіць просто. Блин, цуд бы... Хотелось бы, конечно, цуд. Так. Вось он, нацыянальны колледж, які дае, так? Бібліятэкі ва ўсіх гарадах. Кошт расце, чым больше у вас бібліятэк у гарадах. Ну, добра. Ну, чым больше у вас гарадовая імперія. Ну, такое. Пакуль чакаем. Баранкі, сцены і іншыя. Давайте сцены. На усялякі. Сцены ніколі не памылка. Будем бараніцца. Невялікія сцены, просто звычайныя такія. Сярэдненькія сцены. Сярэдняга звяна. Пачалася вайна паміж Расіяй і Рымом. Няхай яны там замагаюцца сабе.
Так, а гэты горад у нас не такі багаты прям на ежу. Трэба падумаць. Можна, конечно, заўсёды бахнуць тут. Не, тут вось тут маяк патрэбны, дарэчы. Прям патрэбны, каб пашыраўся горад нормально. Я магу, думаю, у асеннікі зараз зняць, там мне залочаны нейкія рэсурсы былі, я зараз здыму свае локі гэтыя, няхай яна сама прымае. На нашага боку тут 9, як бы. Вось, няхай самастойна вырашаю. Куды-небудзь. Ну, вось, нормальны рост горада, і ён яшчэ і нормальны малаточку будзе рабіць. Ну што без сцены, рабі торговыя шляхі, у цябе 0 з 3, потым пойдзеш у камерцыю і будзеш абмазвацца золотам. Можа быць, маеш рацыю, толькі сцяны ўжо засталося 3 хады. Пабудую сцяну. Чаго я баюся, гэта што на мяне нападуць. Таму што ў мяне арміі ніякай няма. Мяне проста прыходзь захапі мяне. Вось чаго я баюся. І, дарэчы, зараз гэта будзе нават не гандлёвыя шляхі, а я буду увогуле сабе настрой падвышаць, таму што я не заўважыў, як ён раптоўна ў мяне ўляцеў. Можа, некалькі гарадоў адразу выраслі. Вось чаму. Вось у гэтым праблема. Новая. А я не магу праігнараваць гэта да іншага ходу. Таму што мне бы пайсці ў нейкую... Што такое эстэтыка? Гэта культурная, так? Мне бы ў камерцыю проста пайсці. Але мне для гэтага патрэбна ў сярэднявечча трапіць. Неяк такое сабе. Што гэта дае? Сяброўства з гарадамі-дзяржавамі гэтымі. Я нават не ўпэўнены. Можа быць, у веру. Хаця бы, адзін тыпу ўзяць. О! Давайте, можа, адзін сюды ў рэлігію накінем. Я проста ўйшоў бы ў нейкі, напрыклад, камерцыю. Вось, яна была б прям файна, але я не дабраўся крыху. У мяне метал-кастинг, вось гэтая тэхналогія, яна якраз таки мяне ў сярэднявечча і закіне. Эстэтыка, што гэта дае? Базава. Хутчэй пісьменнікаў, мастакоў, музыкантаў будзем атрымліваць. І будынак офіцыя. А давайте, можа, эстэтыку. Будзе больш культуры, можа быць. Давайте. Няхай. Там прамога бонуса адразу няма, але больш твораў будзе. Так, згодна. О, дзе яна? Слухайте, яна ж недалёка ад мяне атрымліваецца. Просто яна з іншага боку сусвета. Файненька. Мы амаль кругасветку зрабілі. Так, і мы на 4-м месцы з самых прагрэсіўных. Это што значыць? Гэта ў сэнсе традыцыі, якія мы прынялі. У нас іх 8. У Елізавета аж 10. Яна значна больш культуры генеруе, чым мы. Я думаю, што калі бы я ўзяў веру на культуру не з плантацый, а з джунгляў, я бы таксама ўжо прарваўся па сацыяльных далёка. Колосы не бяром. Колізей. Нам патрэбна настрой. Прям зараз жа. Там мы будуем колізея. Колізей і... Давайте яшчэ один колізей. Няхай. Настрой патрэбны.
pieces of bronze or gold. Цудоўна, вось гэты дамы атрымалі доўгія свой унікальны будынак. Ёсць два варыянты зараз. Гэта прарывацца, напрыклад... Не, ладно, пачакайце-ка, я думаў наконт компаса, каб пачаць як мага хутчэй ужо адпраўляцца ў гандаль праз мора, праз акіян, так? Альбо у навуку нейкую. А, ну вось, не, пачакайце-ка, гэта... Навука у нас і так ёсць, філасофія ўжо ёсць, адукацыя. І гэта ўсё, ў прынцыпе, ў адным напрамку. Давайте ў компас. Нам патрэбна будзе гандляваць, нам патрэбна будзе караблі лепей. Дарэчы, там 3 рэма моя так і не дабралася? Не адолела пакуль. Было бы файна, каб яна дабралася. Тады там, по-моему, бонус за кругасветку даецца, не? Покупки за веру гэта файна. Город сустрэлі. Так, покупки за веру, что там? Можна паглядзець? Ладно, потым. Яшчэ срэбра працуем. Блин, паспяшаўся, там было патрэбна паглядзець, што мы там за веру можам набыць-то. Хутчэй за ўсё, так, я магу будынкі набываць. Можа быць, варта было бы і набыць. Да вялікага прарока мне патрэбна ажно 500. Я думаю, зараз можна прям будынкі гэтыя бахнуць. Просто праігнараваць і адразу пагаду паставіць. Вось. Доўгія дамы, гэта дае прадукцыю плюс 2. І... Альбо... Кузня. Кузня дае нам... Насамрэч не той, каб шмат яна дае. Яна дасць нам плюс 1 гэта сам малаточка, альбо вось наземныя юніты, калі мы будзем будаваць. Дайце-ка падумаць. Доўгія дамы, мне падаецца. Прям абавязкова. Навука, дарэчы, паляцела ўверх. У нас дабудавалася 2 бібліятэкі. Толькі не адна яна, нешта яшчэ. Нешта нам яшчэ дае. Адкуль у нас так вырасла тых навука? Яна не вырасла за бібліятэкі, гэта 100%. Бібліятэкі далі нам прыкладна па 5. Было 18, так стало 39. Мы выросли бы по навуцы только на 10. Она выросла на 20. Что не так? Откуль? Откуль навука? А? Откуль она пролетела? По-моему, такие разумные. Гэта аўтаматычная працоўная. Можна... А, яны скончылі з цукрам, усё зразумеў. Я такі гляджу, яны просто зладзілі зараз плантацыю апрацоўваць, і я такі... Давайце іх, трэба будзе іх перанесці, і няхай яны, вось, напрыклад, авец гэтых працуюць потым. Колькі ім патрэбна? 3 гады яшчэ. Галоўна не прапусціць момант. Яны прапануюць... Я даю ім срэбра на 30 гадоў. Гэта Брытанія ад нас патрабуе. Яны даюць мне замест гэтага жалеза, каней і золата. Не такі благі варыянт, мне падаецца. Коні мне не толькі... Блин, мне коні і жалез насамрэч не толькі патрэбна, але адзін з золатога 30 гадоў. Давайте.
Нехай буде. Конечно, файно було б, коли б яны інші такі ресурс далі. Подобно на сребр, там, золотом гандлювали бы со мною. Ну да ладно. Национальный эпик. Так, а я что? Я тут нечто яшчэ не поспел в этом городе зрабіць. Я ожидал нечто зрабіць. Прырямовых это ўсё яшчэ нашае лепшае. Працоўных у нас... Давайте, можа, працоўнага яшчэ аднаго. Альбо ўсё ж таки кузню. Давайте кузню. Нехай. Доўгія дамы. Гэта прям файна. Доўгі дом абавязкова прям. Так, вы, хлопцы... Можа быць, іх адправіць на аўтаматычнае зноў жа. Во, не, мы іх адправім, каб яны апрацоўвалі авец. Нехай яны гэты горад паляпшаюць. Я, можа быць, літаральна на авец іх там адпраўлю, а потом на аўтаматычнае пастаўлю. Нехай апрацоўваюць, што жадаюць. Так, і ў гэтым горадзе цудоўна ёсць у нас... А я магу набываць лодачку тут? Мне працоўную лодачку. 240 золотых. А давайте. Просто набудем працоўную лодачку. Каб просто сабе атрымаць адразу... У нас маяк з'явіўся, і мы можам файна апрацоўваць гэтых рыбцаў. Так, у гэтым горадзе давайте вось бібліятэка, і мы тады уйдзем у колледж. Как тебе понравится, если я предложу такой обмен? У яе пагорш прапанову. За фарбы мы атрымаем сабе зноў жа залатыя і жалеза. Нам не патрэбна столькі жалеза. Так, працоўная лодка. Рыбцаў. Будзе больше рыбцаў. Ёсць. Рыбцы на месцы. Ну, цудоўна, мы зараз і шчасце выправілі сабе моцна. Сітуацыя стала, навукі стала значна больш. Просто я нават не паспяваю сачыць, які момант мы, адкуль мы прырост навукі такі атрымліваем. Бібліятэкі столькі не даюць. Куль яна расце. Быццам бы нешта яшчэ ўплывае на гэта. Альбо кожны жыхар сам па сабе навуку дае. Я не ўпэўнены. А, блин, куды я... Божах, ну я працоўнага неяк невядома куды адправіў. Я прям думаю, я па навуцы адстаю вельмі моцна. З таго, што я там рэсурсамі бегаў, усё гэтыя іншыя рэчы працаваў. У навуцы я адстаў ад усіх. Моя звычайная стратэгія, што я звычайна раблю, гэта я... Неважна, што я рвуся ў навуку. То бок я першае, што раблю, гэта не нейкі там... Можа быць, суд света, нейкія апрацоўкі рэсурсаў мінімальна, але я рвуся максімальна хутчэй атрымліваць сабе як мага больш навукі. Я абганяю проста ўсіх у навуковасці. Гэта тое, што я звычайна раблю. Але я зараз гэта толькі ўзгадаў. Я не памятаю ўжо, што я рабіў раней, так? Так, а ты у нас апрацоўваеш... Гэта холм, так? Пагорачак у нас. О, Египет. Прыемна пабачыцца. Рамзес. Ну, гэта прям файна. Гэты горад прям моц, я скажу. Асінніка гэта. Асінінка, альбо што ён. Я магу нешта яшчэ яму такога? Можна, канешне, цудаў набацаць яму. Нацыянальны эпас.
Культура, вось это ўсё. Давайте калоса паспрабуем. Ніхто яшчэ не пабудаваў калосы, я пабуду. Спрабую. Я думаю, мяне ўжо абагналі даўно і хтосьці яго пабудуе зараз, але у мяне шансы ўсё яшчэ засталіся. Адчыненыя межы ён прапануе і золата. Давайте. Будем гандляваць з ім. Так, мне падаецца, мы ўжо амаль увесь сусвет адчынілі, так? У нас усё яшчэ наша трырэма не даплыла, яна вельмі спрабуе дабрацца, але не атрымліваецца ў яе. Трырэма, ты можаш вось так аплыць вось тут? Давайте зараз яна нешта там зробіць, і я паспрабую за яе пахадзіць. Просто дабрацца да нас. А, ну вось яна так і робіць. Не, файна, трырэма плыве куды патрэбна. Моя самая лепшая стратэгія гэта пайсці ў волю, потым у камерцыю. І на тарговых шляхах дужа золата атрымліваецца. Тады ўжо можна купляць і на навуковыя будынкі. Так, таксама працуе. За гэта мне і падабаецца, няма правільнага шляху як гуляць. І ёсць, канешне, там мікрааптымізацыя, ну калі ты ўжо даўно гуляеш, і ў залежнасці таго, у якім асяроддзі ты гуляеш. То бок, пайсці ў штосьці, гэта я гуляў з людзьмі, якія гуляюць праз ваенку. Вось прям праз ваенку. Вы не можете сабе дазволіць ісці. Мне прыходзілось толькі з-за таго, што калі я ведаў, што я з гэтым чалавекам буду гуляць, я ішоў у гонар. То бок, як толькі чалавек гэта я ведаў, што я буду з ім гуляць, я ведаў, што ён будзе ісці праз ваенку, і мне патрэбна будзе гонар і заваёўваць тэрыторыю. І мне патрэбна будзе паляпшаць маіх юнітаў, і мне прыйдзецца бараніцца вельмі хутка. Таму ўсе гэтыя, ну вось гэтыя стратэгіі, якія мы кажам, яны працуюць супраць, ну, напрыклад, тых, хто вас агрэсіўна не спрабуе знішчыць. Прямо на першых жа хадах. Не прыбегае літаральна першымі жа юнітамі. Ён толькі юнітаў будуе і зносіць проста. Вось і ўсё. Усё, гэта залічваецца як кругасветка? Гэта ж кругасветка, правильно? Я не прям фізічна даплыў, на жаль. Потому что не могу, у меня тут одной клетки не хапае. Да. Ось. І таму, як бы, я думаю, што гэта вельмі вялікая розніца. Просто правильно гуляць не атрымаецца, трэба карыстацца тым, што ёсць. Прям вельмі адаптавацца. І ты не можаш знайсці, няма такой стратэгіі, якая полностью перамагае ўсё. Ну, яе просто не існуе. Тым больш, што калі выкарыстоўваць, ведаеце, яшчэ як у шахах, так? Ну, я не пра шахі, можа, не зусім правільнае параўнанне, так? Вось, але як я разумею, калі ты ў шахах гуляеш, і ты гуляеш з чалавекам, які там, ну, сярэдняга ўзроўню, скажем так, не грандмайстар нейкі, а па тыпу сярэдняга ўзроўня, і супраць яго ўходзіць навічок, ён можа ў пэўнай сітуацыі, у нейкай з даволі пэўнай верагоднасцю яго перамагчы. Розніца ў іх у досыць гіганцкая, але просто рухі, якія робіць на навічок, яны будуць, ну, па тыпу нечаканыя. Вось, альбо нечаканы падыход. Ён можа пачаць перамагаць просто. Ну, таму што чалавек рыхтаваўся бы да аднаго і атрымлівае насамрэч зусім з іншага боку атаку. Вось такое. Нейкія нечаканыя хады. Так. Калі гуляеш з іншымі людзьмі, не цікава праз ваенку. Там толькі адна стратэгія, хто першы выйдзе ў каляскі. Гэта ўсё роўна валіднае. То бок, ну просто калі ты гэта самае. Калі ты гуляеш з людзьмі, так, то і калі вы ўсе такія, о, я возьму сабе там гэта самае там традыцыю, волю, так. Ну, альбо я нават не пра гэта, не пра традыцыі гавару, так. Гэта значыць, што вы будете абараняцца. То бок, пытанне, калі ўсе ваююць, калі ўсе ў ваенку ідуць, то гэта зусім іншая гульня. Калі хтосьці ідзе ў мірнае, а потым яго выносіць, таму што хтосьці ў ваенку ідзе, то гэта зусім нечакана, як бы, для чалавека, які рыхтаваўся да спакойнага развіцця свайго. І гонку па тыпу, о, ён там хутчэй пабудаваць амбары, там хутчэй пабудаваць навуку сабе развіць. Вось, не, чалавек там фігачыць просто літаральна одну кропку ў развіцці, вось той ж калясніцы, і як мага хутчэй сваіх суседзяў перамагчы. І ты просто спадзяешся, што ты не будзеш блізка каля гэтага чала. Вось. Які будзе якраз таки праз ваенку гуляць. Добра, калі ты ведаеш, што ён праз ваенку будзе гуляць.
Калі ты не ведаеш, то гэта не чаканка. Ось. Там літаральна такія сітуацыі былі, што з-за таго, што гэты чалавек заўсёды ішоў у ваенку, ён ішоў у ваенку, неважна на якой фракцыі, ну, цывілізацыя. Я не памятаю, гэта ў 5-й было ці ў 6-й. І з-за таго, што ён так рабіў, як бы шмат хто, калі спрабаваў, ён не чакаў, што чалавек за ўмыснага там Гандзі альбо за рэлігійнага якога персанажа, якога перкі на рэлігію, ён будзе спрабаваць не праз рэлігію перамагчы. Ось, гэта, ну, я не памятаю, па-моему, 5-й ўсё ж таки было. Ну, я, напрыклад, пра рэлігію тады сказаў, пра рэлігію не пераможаш, але, па сутнасці, у цябе там навуковая нейкая цывілізацыя, а чалавек забівае на навуку. Вось, і, па сутнасці, яго адна мэта знішчыць суседзяў. А потым проста прадукцыяй дадавіць таго, каго не дадавіў. Таму што ў яго гіганцкая прадукцыя, гіганцкая тэрыторыя. У 5-й так можна. Так. Я думаю, што мы можам узяць далей працягваць, пачакаць, гэта які горад? Гэта ў нас сталіца. Не, у сталіцы мы, дарэчы, будзем рабіць не так. Слухайце, зараз зусім не глядзеў на час. Я думаю, што агулам я тут пачну будаваць. Я, можа, працоўнага яшчэ пабуду. Не, працаўніка не патрэбна яшчэ. Можна сцены бахнуць, пакуль тут усё роўна. Не, блін, няхай нацыянальны эпас пачнецца. Вось, але трэба скончваць, на жаль. Я не заўважыў, як час праляцеў, тым больш, што мы былі на першую гадзіну, мы проста з беларусізатарам калупаліся, так што, в прынцыпе, прадзяўбаны час. Вось, але, на жаль, прыйдзецца ўжо скончыць, таму што праца сябе не папрацуе. Вось. Заўтра у нас пераможца у нас Divinity Original Sin 2, будзем гуляць далей. У нас другі акт. Будзем даследаваць горад Дрифтвуд, які знаходзіцца на ўзбярэжжы Жняца. Будзем у ім тусіць і там наберамся, можа, квестаў, можа, штосьці яшчэ даведаемся, нам патрэбна неяк атрымаць вялікую моц, як нам сказалі. І ўсё. А далей, тыпу, шукайце сабе настаўнікаў, якія будуць вас вучыць. Гэтым будзем займацца. Гэта як у РТС гуляць праз раш на базу праціўніка на першых хвілінах. Стратэгія пераможная, але губляецца са гульні, хутчэй за ўсё, іншыя гульцы будуць лічыць цябе ванюшкай. Не, раш на базу на першых хвілінах гэта нармальная стратэгія. Ну, тыпу, нармальная, просто ты павінен мець абарону да яе. Вось. І гэта хутчэй з-за таго, што ты не ведаеш, што вораг робіць, і робіш стаўку. Ці ён зробіць так, ці не зробіць. То бок ты робіш, ці ладзіш ты абарону адразу, каб раш спыніць, альбо ты нічога не робіш і спадзяешся, што гэтага не адбудзецца. Вось, і гэта, ну, камень, ножніцы, бумага. Нармальны падыход. Тыпу, у цябе ёсць варыянты, і ты можаш прадзяўбацца толькі таму, што ты рыхтаваўся да такога, і такога не адбылося, а ты потым змяняеш сваю стратэгію. Адаптацыя прыдумваеш свае, як бы, рашэнні, і ты вельмі на таймеры. Патрэбна ўсё гэта хутка рабіць. Ось. Добренька. Я захаваю гульню нам. Нашыя магаўкі, няхай яны тут застаюцца. Будуць яшчэ. Яшчэ будуць нашыя магаўкі. Усё будзе ў іх парадку. Мы, на жаль, зноў жа, блин, я гляджу, што мы не толькі паспелі прям. Мы маглі бы, в прынцыпе, раунд бліжэй да канца ўжо быць, калі бы я трошкі спяшаўся, не размаўляў з чатам. Вось. Але зноў жа, я ўзгадываю гульню, я даўно не гуляў у 5-ю цывілізацыю. Але ўсё ж такі, мне падаецца, гэта... Ну так, я ў 5-ю не гуляў, можа быць... Не памятаю, калі 6-я выйшла, я ўжо не гуляў у 5-ю. Як толькі выйшла 6-я, я ўжо не гуляў у 5-ю. Ось, добренька. Добрага вам дня. Добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце. Добра вам папрацаваць, калі вы працуеце. А я гляджу, што ў нас ёсць. У нас ёсць курысаў у мафіі. Усе на месцы у Night in the Woods. І ўсё. Давайте, можа, да гэтага самага, да ўсе на месца. Яго даўно нешта не бачна. Па-моему, весь тыдзень яго не бачна было. Пойдзем да яго. Вам я жадаю добрага дня. Мы пабачымся з вами заўтра. До побачення.